Добрай раніцы, вітаю ўсіх. Зараз будзем пачынаць. Правяраю яшчэ гук, гляджу яго. Мне падаецца, ўсё ў парадку. Добрай раніцы, сёння пятніца, сёння адпачываем. Сёння ў нас гульня па галасаванню і перамагла ў нас The Procession to Calvary. А гэта, як бы вам так, ну, вы самі бачыце, трошкі аўтар, я так разумею, узяў малюнкі, сапраўдныя малюнкі, мастацкія творы дзесьці эпохі рэнесансу, і ён іх узяў для таго, каб стварыць гульню па тыпу, ну, проста гумарную гульню, я так разумею, потому што, ну, яна па трэйлеру нам паказвалася, што там больш пра актуальныя нейкія тэмы, але проста абсурдны такі Монті Пайтон, проста бязглуздзіца. Вось. Я сёння дзень у кошт отпуску ўзяла, а пасля абеду справы, да абеду прагляд стрыму. Ну, дзякую вялікі. Вось. Я паглядзеў хуценька, мне падаецца, яна даволі кароткая. Зараз я яшчэ раз на How Long to Beat залезу і пагляджу. How Long to Beat. І мяне цікавіць The Procession to Calvary. The Procession to Calvary. Кстати, она даволі кароткая. Калі скончыцца раней, у нас будзе выбар яшчэ што. Ну, піша максимум 3 гадзіны, то бок за стрым мы хутчэй за ўсё её пройдзем. Вось. Давайте паглядзім. Пытанне ў тым, што яна яшчэ на ангельскай. 3-4 гадзіны. А ты ўсе ачыўкі збірал. Не, я буду хутчэй за ўсё проста фаніцца і ісці куды ідзецца. Вось. Я думаю, што яна будзе на ангельскай, і ў нас уже былі падобныя гумарныя гульні, а гумар вельмі складана перакладаюць. Вельмі складана, на кожную фразу трэба падумаць добра. І добра, калі вы паспяваць будзеце, ну, хоць штосьці, як бы, разумець. Вось, я спадзяюся, вы не згубіцеся зусім. Я зараз пагляджу, якія яшчэ мовы ёсць. Французская, нямецкая, партугальская, іспанская, ну і ангельская. То бок у мяне выбару не вельмі ёсць, я буду праходзіць, як праходзіцца. Хутчэй за ўсё, я перакладаць не буду гумар. Тлумачыць яго яшчэ горш будзе. Таму, што разумеецца, што не разумеецца, ну, вы бачыце. Вось, я не буду вельмі канцэнтравацца на тым, каб перакладаць, бо гэта займе яшчэ больш часу, мы будзем 6 гадзін праходзіць гэта тады. Вось. Тэкст я трошкі павялічу, каб вам лепей было чытаць. Паказаць манаха, які Blowing a Raspberry. Гэта по тыпу гук пердзяжа по тыпу робіць. Запусціць манаха, які робіць гук пердзяжа, калі выходзіш з гэтага меню. Окей. Окей, я зразумеў цябе гульня, так. Вось, ну, вось такая вось гульня. Добра, давайте адразу пачынаць. Калі скончым раней до канца стрыма, будзем вырашаць, што будзем рабіць. У мяне ёсць, што у мяне ёсць дэмка адна, і калі нават не дэмка, то ёсць дзюна, якую я таксама жадаю пагуляць. Проста што той час, калі я гуляў, я быў альбо вельмі позна, альбо вельмі стомлены, і таму я стрымы не запускаў, і дзюну можна таксама будзе патыркаць. Вось, калі раптоўна яна скончыцца раней до канца стрыма, у нас будзе яшчэ там хаця бы паўгадзіны. Вось. Добренька, пачынаем? Окей. Окей. Неблага, неблага. О, хопіць. Я ўсё ж таки магу тыркаць і чытаць. Свяшчэнная вайна скончылася. Няўжо? Ужо скончылася? Так. Мы ўжо перамаглі. Халера. Радуйцеся. Гэта самае, добро перамагло зло. Поўнач, нарэшце вольная ад тираніі нябескага Пітера. Ці гэта значыць, што мы перастанем забіваць людзей? Так, мы пераходзім у час міру. Час духоўнай свабоды. Але ў мяне няма свабоды забіваць яшчэ больш людзей? Не, ніякіх больш забойстваў. Ну яшчэ адно. Ніякіх забойстваў. Найгоршы дзень у маім жыцці. Калі у цябе ёсць праблема з новым рэжым, калі ласка, паразмаўляй з новым лідарам. Бессмяротным Джонам. Усе слаўце бессмяротнага Джона. Мне патрэбна будзе паразмаўляць з гэтым бессмяротным Джонам. Так, навучанне.
На правый клик можно достать свой меч. Угу. Хотспоты подсветить. Сверху инвентар. Добро. Мертвый хлопец. Размовлять. Отпочивай. О, хтось это самое, зробив їм дірку. Не пощастило хлопцу. А вы, хлопцы, ничего мне не скажете? Наша героиня не только дипломат. Ну так. Маршал. Вітаю. Что тебе от меня потребно? Где знайсти такое Джона? Это не вельми складана. Дякую, великий Блин. Ну, клянь ласка, ну можно я забью еще больше людей? Не. Так, ну добро. Все, до Джона иди. И коли я смогу зробить больше забойств? Я вітаю мега по-дерзки. Ніколи. Ніяких больше забойств. Да блин. Человечек висит. Угу. О, с этими можно позамедличать. О, я меч могу достать. Мы что только что тебе сказали. Никаких больше забойств. Блин, а мертвый хлопец. Я уже один раз его забил. Блин. Ну а это это ж не забойство, коли труп уже мертвый, так? И он уже был забит, как минимум один раз. Ну ладно, так скажешь. Угу. Смерть отрезая голову. Ну нічого тут незвичайного каже. Это ты? А ось я безсмертний Джон. Вельми хутко ми його знайшли. Ви бачите, як вам можу допомогти? Ви наш новий лідер. Я просто яшчэ один чалавек, дитя маці зямлі. Люди абралі мяне, каб я быў іх лідарам. Яны далі мне карону. Але маё жыццё не больш важнае, чым любога з маіх подданых. Я бы шчаслівы бы аддаў свой тытул, але людзі абралі следаваць за мною. І я веру, што іх воля будзе больш важная, чым мае асабістыя жаданні. Магу я больш людзей пазабіваць? Абсолютно не. Святы Пітер, гэта духоўны Пітер, ужо па тыпу яго кіраванне ўжо скончылася. Я збіраюся быць добрым лідарам. Я лічу, што ўсе людзі роўныя. І аднолькава заслугоўваюць шчасця. Я веру ў сяброўства і любоў. Я веру, што мы ўсе можам працаваць разам, каб будаваць гэта самае больш крутое, карацей, супольства. Я не веру ў забойства. Так. Як ты атрымаў сваё імя бессмертны Джон? Да, войны, блин, я раптоўна націснуў. А што Unreal Tournament? Unreal Tournament перамог. Гэта значыць, што я буду збіраць, шукаць, хто у нас... Я яшчэ збіраўся гэта учора зрабіць, але патануў у працы і да 9 сядзеў у працы калупаўся. Я буду збіраць, шукаць людзей, якія згодны на гэта самае, на стрым агульны. Гэта хутчэй за ўсё не на гэтыя выходныя, на наступныя, але зноў жа гэта залежыць ад таго, хто вольны і калі. Вось гэты герой быў героем першай гульні. Вось гэты па тыпу бессмертны Джон. Так. Вось. І карацей, я буду збіраць людзей на Unreal Tournament. І паглядзім, колькі назбярэцца за бліжэйшыя вось па тыпу я даю гэтаму паўтыдні прыкладна. І прыкладна, я думаю, што на тыдні 10 можна будзе на наступным знайсці час, калі усім плюс-мінус зручна. Калі можна будзе раптоўна значна больш людзей сабраць на па тыпу яшчэ праз тыдзень, то я бы можа пагадзіўся. Вось калі не, то мы паглядзім, калі вельмі не набіраюцца, то я возьму яшчэ, можа быць, з гледачоў набяру.
Вось, тых, хто жадае. Як котлетки. Разумееш, Unreal Tournament сабраць людзей значна прасцей, чым котлетки. Ну, котлетки апынулася раптоўна больш складаная задача, чым я разлічваў. Вось. Ну, не з маім вольным часам. Іх вельмі складана. Я на іх, як бы... Я на іх выдаю пэўны час у тыдзень, але апошнія пару тыдняў, напрыклад, мне проста ну, я нават гэтага не паспяваю. Ну, я даў сабе перапынак на отпуск, і на отпуску адпачываў. Канкрэтна мэтанакіравана адпачываў, нічога не рабіў. Калі быў настроен нешта рабіць, я рабіў, але даў сабе адпачыць хаця бы 2 тыдні. Вось, зараз я спрабую нагнаць наадварот тое, што я адпачываў 2 тыдні, мне зараз наганяюць, потому што дзе адстаю. Ну, вось такая праблема. На Don't Starve Together з арыгана адправляецца 100. Вось. Не, Unreal Tournament больш рэалістычна, я думаю, на наступным тыдні нават збяру людзей. Вось. Ён будзе нават, калі людзей будзе мала. Ну, то бок хаця бы адзін яшчэ чалавек. Я збіраюся сабраць. Вось такая у мяне мэта, хаця бы адзін. Вось Рудак мае нейкую скіднасць да капаў. Я ў першую чаргу паспрабую камп стрымерскі сабраць, але ва ўсіх свае справы і там як пашчасціць. Я яшчэ не пытаў, дарэчы, так што не ведаю. Вось, сёння буду пытаць, дарэчы. Вось, так што паглядзім. Так. Скок веры в религиозном забойстве, церемонии забойства называемая скок веры. Гэта была жорсткая традыцыя, якую ён выкарыстоўваў, каб пазбаўляць сябе ад адказнасці за забойства. Адна з шматлікіх тэхнік, які ён выкарыстоўваў, каб трымаць нас, людзей, у стане напужанай паслухмянасці. Але я разбіў ланцугі і на Passing Highway, не ведаю. Я перажыў скок з проста невялічкім пашкоджаннем і жудаснымі кашмарамі. Людзі вырашылі, што гэта цуд, і назвалі мяне Бессмяротны Джон. Ці сапраўды ты бессмяротны? Я вельмі сумняваюся ў гэтым. Так, але мне падаецца, гэта будзе незразумела да самага апошняга моманту. Як ты пераключыўся на такую безглуздую веру? Я ахвяраў так жа шмат, як і іншыя. Не, пакутаваў так жа моцна, як і астатнія ад рук духоўнага Пітера. Нябескага Пітера. Я павёў людзей у паўстанне супраць яго рэжыма. Мы змагаліся з салдатамі поўдня. І гэта сама выгналі Пітера і яго паслядоўнікаў дадому. Людзі, жанчыны і дзеці усе сабраліся разам, каб змагацца за дзеля адной цэлі. І мы дасягнулі чагосьці такога вялікага, ніхто з нас ніколі не марыў дасягнуць. І ў гэты момант я зразумеў маю былую памылку, мае эгоістычнае рашэнне. Моц людзей, аб'яднаных адной мэтай, гэта было адкрыццём больш важным, чым усе, якія я атрымаў ад Бога. Так што мы паслухалі яго слоў і пачалі шукаць дапамогі. Сапраўды гульня будзе пра размовы такія, не? Я думаю, у нас будзе абсурдная па тыпу бясконца бязглуздзіцца, не? Ніколі не бачыў Unreal Tournament, таму нічым не дапамогу. Окей. Так, пачакай, то бок ты ніколі не забіваў нябеснага Пітера? Не. На жаль, ён збег на поўдзень да таго, як у нас быў шанец. Гэта ж не будзе супраць твайго веравання, калі я заб'ю яго. Ну, мы забілі яго сям'ю ён забіў маю сям'ю і спрабаваў забіць мяне. І пакуль ён быў адзін з людзей, нягледзячы на тое, што адзін з увогуле людзей, ён не адзін з маіх людзей. Так што я думаю, што я магу праігнараваць. Так. Ты не пашкадуеш аб гэтым, мой лорд. Місія прынята. Я не сапраўды кажу
афіцыяльным чынам падарожжа на поўдзень забіць гэтага самага нябеснага Пітера. Зразумела. Я сапраўды не... Усе слаўціце бессмертнага Джона. Пабеглі на поўдзень. Забіваць. Панеслася. Оу. Так, мне гэта патрэбна да скріншотіка. Oxygen not included, 2500, дзякую вялікі. Зараз мы будем кагосьці забіваць. Ну, у мяне такая ёсць кнопка, блин, літаральна, дастаць меч і паспрабаваць кагосьці забіць. Вось дадуць по Oxygen, таксама змагу. Ну, да рэчы, так. У Oxygen Not Included выйшла учора, по-моему, альбо позаўчора новы пак. Пак, по-моему, нешта прадгістарычна, по-моему, нешта динозавровый пак. Не, нешта такое. Карпетки валяюцца. Тут шмат чаго. Два мужика просто смешна, да. Вітаю, лодачнік. Ты можешь меня отвезти на поўдзень? Я могу отвезти тебя до лагера. Які може потім привезти тебе у бриг. Які може тебе... ну, там, типу, лагер, гэта хутчэй за ўсё карабель, бриг так само карабель, а пінак так само може бути карабель. Які може привезти тебе на поўдзень. Цудоўна. Отправляемся. Але я не пойду, пакуль мне мои вёслы не отдадут. І што з імі здарылася? Іх адабралі нейкія медыкі для шпіталю. Каб зрабіць кастылі і нешта падобнае для салдатаў. Калі у цябе няма вёслаў, навошта ты сядзіш у сваёй лодцы? Я лодачнік. Мне патрэбна кіраваць лодкай. Гэта сапраўды моя адзіная праца, і я не збіраюся спыняцца толькі таму, што нехта скраў мае вёслы. Так, цябе калі-небудзь угойдвала? У мяне была один раз выбуховая дыарэя таго, што я з'еў бакет коклс, я не ведаю, што гэта такое. Я накіраваў гэта за мяжы маёй лодкі і какаў так моцна, што я праехаў 8 фурлонгаў на паўночны ўсход да заходу сонца. Гэта лічыцца? Не, я думаю, гэта не будзе, гэта будзе лічыцца як атручэнне ежай. Але дзякую за кашмары. Матак, ну боже, ну что тут адбываецца? Усё нормально, мужики адпачываюць. Так, да гістарычныя. Шмат весёлага ў ім. Добра, я нават не зазіраў, што ў ім, так што яшчэ паглядзім. Ну, тады мне патрэбна шукаць твае вёслы, так? Это ж вёслы называюцца, так? Я ж правильно пераклаў? Вось гэтыя... Не, давайте меч схаваем. Хлопцы, у вас всё ў парадку? Я не жадаю ў гэтым удзельнічаць. Пакранаць? Дакладна? Пара хлопцаў займаюцца старым, добрым, гэтым самым голым спаборніцтвам. Што калі меч? Я не жадаю ў гэтым удзельнічаць. О, чел! Я толькі зараз зразумеў, то бок музыка грае, і я не заўважу, што там чел насамрэч на віяланчэлі сядзіць і грае. А ты што тут робіш? Напіваем. Так. Як гэта? Сьют, я забыўся, як перакласці ў сэнсе песні. Себастьян Бах, нумар 3, усі мажоры. Добра. Дзякую за падказку. Дзе там ваш шпіталь? Это шпіталь. Пачуваеш? Тебе абутку няма. Чел. Вітаю. Што тебе патрэбна? Я збіраюся забіць гэтага самага нябескага Пітера. Добра табою быць. Ён найгоршы вораг. Ага. Ён згвалціў мой дом і абрабаваў маю жану. Я не пераблытаў, усё правильно. Ён згвалціў яго дом і абрабаваў яго жану.
Ты можешь допомогти мне отправиться на полдень? Я похож на марака для тебе? Я похож на марака? Ні, ти виглядаєш як незадоволений рицар. Я пропоную тобі знайти корабель, і коли ти жадаєш відправитися на полдень. Що ти тут робиш? Чекаю, поки мене прийме доктор. Угу. Які ж у тебе травми? Мой обуток злетів, і зараз мої пальчики мерзнуть. Угу. Мені подається, тобі потрібний, як це, той, хто обутком займається, забувся. Не доктор. Але доктор, ось гэтый, блін, коблер, я забувся, як називаються. Чели, які, короче, обуток ремонтують. Начергал, звичайно. У його пальчики мерзнуть, ну, ви не розумієте. Його повисять після того, як... Його повисили після того, як попереднього проткнули дідой. Так, чел. Давайте похлопаем ему. Молодчина, браво, браво. А что ты играешь? Доменико Скарлатти, соната Доменико Скарлатти у Е миноре. Добро. Что с тобой, рыцарь? Я же чекаю тут 6 дён, и Джаргана вот не врухнулася. У тебя какая травма? У мяне момент гэтага самага унутранага разладу і сумны смайлік плачучы. Я збіраюся забіць нябескага бітара. Угу, окей. Добро. Давайте. А хто-нибудь спробував двері адчиніць? Ад'ябіся. Я упевнений, що ти можеш... Ти можеш побачити гэту чаргу каля ўвахода і можеш зразумець, што я вельмі заняты. У мяне сотня хворых людзей тут, і толькі тут два... Што? Караць... Окей. Што? Отъебись. На Шикатарі отправляется... Колькі у нас? 1600. Дякую велике. Чел з веслами. Ага, докладно, я не зауважил. А, не, почекайте, не 1600, там еще 2500 перед гэтым. 2500 плюс 1600, я не одолею такую математику, так что, бачите. 400? Чел. Угу. Чел, мне потрібні гэтые самые. Могу я забрать у тебе веслы? Навошта яны тебе патрэбны? Я падарожнічаю на поўдзень, каб забіць нябескага Пітера. Мне патрэбны твае кастылі, каб гэта кіраваць дінкі, я не ўпэўнены. Якая адвязе дінкі, гэта хутчэй усё лодка, якая накіруе мяне да лагера, а потым возьме мяне на брыг, а потым давязе мяне на поўнасцю поўную аснасткай пінак, які адвязе мяне на поўдзень. Ну, я ненавіджу нябескага Пітера, але у мяне былі бы поўныя адразу дзве нагі, калі б не ён. Але з-за таго, што я паслядоўнік дактрыны бессмертнага Джона, я веру ў тое, што мае асабістыя жаданні не так важны, як тыя, які належаць людзям. Так што мне патрэбна будзе спытаць іх. Окей. Хлопцы, ці павінен я гэтай даме даць мае кастылі, так што каб яна магла забіць нябескага Пітера? Не, я ёй не давяраю. Я утрымліваюся ад галасавання. Занадта сумны. Ні ў якім выпадку. У гэтай пачвары у яе ўжо ёсць шкарпэты і абутак. Навошта я яшчэ і кастылі? Блін. Лаві мужика з вёсламі, калі што, я толькі не памятаю, што тут рабіць. Угу. Мыліцы. Пачакай, мыліцы гэта вёслы, альбо мыліцы гэта кастылі? Я шчыра не ўпэўнены. Я абсалютна не ведаю проста.
Кастилі миліться. Ага, миліться, добре. Так, мені або потрібно їх усіх переконати, або забити. Так, міс. Оп. Ау. Мене ударило маланкою. Проблема вирішена. Йойнк. Музичку на 5-10% тишей. А, так бачу, я на вельми моцна. Давайте-ка я угольніше зроблю тишей. Я думаю, ее можно вот так спокойно снижать. И она еще высокая. Так, подается. Не, можно еще мне пытается понизить. Вот так, 200. А могли бы бегать, шукать усім гэтаму чарзе, штосьці каб яны прагаласавалі за нас. Мог бы. Але персонаж наш любіць забіваць, так што... Ну, ёй нормально. Адвезеш мяне зараз на поўдзень? Так, давай-ка. Не, пачакай, ён кажа адвязаць вяроўку і потым скокнуць. Але гэта ж поўна бязглуздзіца. Я ж павінен спачатку скокнуць. Ну ладно. Я не вельмі добра даю раду з вузламі. Оп, ёсць. Оп, поехали. Едем на поўдзень. Мы гуляем за злочинцу? Ну, по типу такого. Я глядзеў відосы пра гэтага распрацоўшчыка. Ён, типу, адну пысу сваю першую гульню рабіў. Ну, атрымліваецца так. Оп. У жанчыны невялічкае хобі забіваць людзей. Яна жадае забіць трошкі больш людзей. Это мы уже до поўдня прыехалі, альбо мы пакуль яшчэ толькі дабіраемся да бріга. Бачыце, бяжыць як актыўна. Вельмі жадаю забіць чалавека. Дзякую, што падвязлі. Я бы так далёка на поўдзень не забралася б без вас. Без праблем. Навошта ты так далёка падарожнічаеш на поўдзень? Магчыма, бяжыш са святой вайны. Святая вайна ўжо скончылася. Мы перамаглі. Ледзі, у вайне няма пераможцаў. Выглядае так, быццам бы адно з тых колаў разламалася. Але гледзячы на гэтую велічэзную статую нябескага Пітера, я бы сказала, што мы прыехалі куды патрэбна. Так што мне пофіг. Бывай, мудзіла. Ну, сакой па тыпу неудачніца. Паглядзі-ка на мой здаравенны ключ. Мы не пускаем у горад злачынцаў. Па тыпу забойцаў гэтых самых цывільян. Цывільных, насамрэч. Просто можна казаць. Як вы даведаліся, што я забіла цывільнага? Твоя рэпутацыя ідзе наперадзе перад табою. Магчыма, ты не павінна была забіваць гэтага самага нявіннага чалавека, гэтага інваліда, калі ты спрабуеш падарожнічаць незаўважна. Валі адсюль. Ха-ха-ха. І хто ж злузер зараз? Ну, мы абодва, мне падаецца. Ну так, халера. Можаш мне дапамагчы трапіць у горад? Зараз ты ад мяне больш дапамогі не атрымаеш. Я ведаю, што ты забіла інваліда. Ад'ябіся. Хлопцы, як там? Я проходил 3 гадзіны, але просто усіх позабіваць за паўгадзіны.
Антоніо Вівальді, камерний канцэрт у Эх-мажоры на вяршыні гэтага дрэва. Давайте. Слухайте. А есть такая опция? Погляди на мой здоровенный меч. Оп. Ну добра, хлопча. Калі гэта так, як ты жадаеш гуляць, я не збіраюся цябе спыняць. Але з такімі паводзінамі ты далёка ў сваім жыцці не забярэшся. Дзякуй вялікі за рэкамендацыю, бабуля. Я... Жесть. Я бачу Басіліку на іншым баку канала. Я шчыра, я жадаю зараз паспрабаваць поўнасцю гульню Базіліка Святога Пітера. Я зараз рэальна жадаю проста паспрабаваць ужо, ну, ці магу я мячом прайсці поўнасцю увесь. Дабрацца да яго. А тут ёсць што-небудзь яшчэ? Рознае месцы можна пазаходзіць. Добра. Чел, перавязі мяне на іншы бок. Як мне табе дапамагчы? Давязеш мяне да царквы? Цябе ёсць гэта самае, дазвол? Не? Мне падаецца, тады я цябе нікуды не адвяжу. Тады ніякіх пытанняў. Оп. Ау. Гэта адчуваецца, быццам бы я чыцерю. Я спадзяюся, я не буду шкадаваць об этом рашэнні потым. Жесть. Пайшлі, дзе там Пітер? Месяць у мяне Пітера. Вітаю, падарожны. Вітаю ў Базіліку Святога Пітера. Як мы можам вам дапамагчы? Я тут, каб забіць нябескага Пітера. Ага, гэта сапраўды недазволена. Халера. Царква зараз не адчынена для гэтых самых непрошаных гасцей. Тут навокал дзесьці бегае забойца. Мы не жадаем, каб забойца зайшоў і забіў нябескага Пітера. Мы зусім гэтага не жадаем. Ад'ябіся. Уить. Ау. Я гэтую гульню гуляю першы раз. Ну, зараз я напужаны. Ідзі. Тут жесть просто. Реально, мне цікава, як далёка я могу забрацца з гэтай халерай. Так, сюды, так. Раз, два, тры, чатыры. І пагнаў біт. Ці гэта не забойца? Так. Яна ж прыгожая. Што? Не, яна забойца. Ну, вядома, што яна забойца, але яна выглядае крута. Моцная жаночая ролевая мадэль і яе даволі даволі складана зараз пабачыць моцную жаночую ролевую мадэль. Ну, па тыпу, як гэта? Ёсць больш лепей для гэтага пераклад, але я спрабую. Don't panic, I'm organic. Добра. Ну, добра. Мы павінны папярэдзіць ахову, так? О, так, яе дакладна схопяць.
I'm a stone the shit out of her jailers. Угу. Я збираюся закидати до смерті. Я збираюся. Коли її будуть забивати, я буду закидаю її з тих самих, як вони, на казні хто це. Ти, хто буде забивати на казні. Я забувся. Казнители, короче. Ви бачите, у мене слово в голову не приходить сьогодні. Я закидаю їх каменями. Гэта я не ведаю. Хто гэта? Написано, что гэта самое, орган. Ну, як мінімум, жанчына, якая грае на органе. Ян Себастьян Бах, прелюдія і фугуя, не ведаю, што гэта такое, у А міноры, каб вы ведалі. Що у вас тут адбываецца? Диквадз. Я нават не упэўнены, як гэта перакласці. Як справы членасосы? Ну, давайте так. Оп. Стой, а ну-ка стой. Рыцарь. Ты идешь со мной. Угу. Ты и чья армия? Я и моя армия. А ё-моё. О, холера. Фуга дается для Арэгана. Блин, не забили Питера. А калі я сапраўды б нікога не забіў, так? Я бы дайшоў да Пітера і просто забіў бы яго, так? Схапілі бандитика. А, так это гейм-овер, так? А, не, почекайте-ка, не гейм-овер. Не, альбо гейм-овер. Эй, человек. Я докричуся до його. Давайте покричу на цвік. На інший цвік покричу. Це просто жесть. Я титри так прокручую. Добра, карацей, шляхам таго, каб гэта канец, ты не перамог. Гэта добра. Это было хутка. Заспідранілі гульню. Ну, за 30 хвілін. Я 10 хвілін толькі пачынаў, і карацей, вось мы, ў прынцыпе, за паўгадзінкі прайшлі, толькі мы не перамаглі. Давайте наступнае пачынаем. Новую гульню, так, пачаць. Свяшчэнная вайна. Ну, як вы разумееце, вы ведаеце, адкуль я ўзяў гэтую ідэю, што патрэбна ўсіх забіваць, вы паглядзіце на гэта. Літаральна пачатак гульні. Цікава, а персонажы будуць неяк рэагаваць на то, што я другі раз пачаў? О, хопіць. Свяшчэнная вайна скончылася. Няўжо? Ужо скончылася? Так, мы перамаглі. Халера. Як гэта? Мы перамаглі зло. Поўдзень нарэшце будзе вольны ад тыраніі Пітера. Ці гэта значыць, што мне патрэбна спыніцца забіваць людзей? Так, мы ўжо пераходзім у час міру, у час духоўнай свабоды. Але ў мяне няма свабоды забіваць яшчэ больш людзей? Не, ніякіх больш забойстваў. Ну яшчэ адно забойства. Ніякіх забойстваў. Халера. Найгоршы дзень у маім жыцці. Карацей, ёсць праблема з новым рэжымам, кляска пагаварыць з новым лідарам. Бессмертным Джоном. Так, пра бессмертнага Джона мы ўжо ведаем. Ну, гульня ніяк не рэагуе на тое, што я быў
Перешкодим смерти, так? Тут смерть просто занята тем, что голову отрезает человеку. А, там быў лот. А што гэта значыла? Ну ладно, мы ўжо спачатку пачалі. Другая гульня гэтага распрацоўшчыка, пані Арыгана, гэта ж ты замаўляла? Другая з трылогіі пра бессмертнага Джона, але да трылогіі у яго была ці то адна, ці то дзве гульні. Я набыў бандл. Там бандл по типу $10, нешта больш, по-моему. 55 злотых, это зараз ужо далёка не $10, это ўжо можа быць 15, нават больш. Але гэта 3-4 яго гульні, і я ўвесь бандл набыў. Так, дайте ко мне момент, я набяруся вады і будем працягваць. Паспрабуем не забіваць нікога. Зараз будзе спроба нікога не забіваючы, акрамя Пітера. А можно скрасить косу смерти? А давай-ка. Не, мне пытается не кликается. Так, нам вот кнопки взаимодействия там нема. Эй, вы челы. Я не занадто занятые? Эй! Тупая гульня. Жесть. Смешно. Так, Джон, трэба з ім паразмаўляць. Так, мы гэта ўжо размаўлялі, ён пра сваю ідэю, што нельга нікога забіваць. Так, нам патрэбна яго... вось это мы не казалі яму. Нешта мы пазнаем цябе, не? Я быў протагоністам раней, так же самое, як і ты. Я веру ў тое, што я нейкім чынам асабісты. Важней за ўсіх іншых. Я лічу, што ў маім жыцці ёсць асабістая місія, што маё жаданне дасягнуць маіх цэляў, як тлумачыць усе мае жудасныя дзеянні. О, так. Ты ж забіў гэтага самага... Ты ж той чэл, які забіў Пай Кінг. Пай гэта, як ён, пірог. Караля пірага? Сапраўды. Гэта адна з шматлікіх рэчаў, якія я рабіў за свайго эга. Ну, добра. Можна мне яшчэ больш забойстваў прабіць? Не, не дазваляю. Зараз ён пра Пітера нам распавядзе. Так. Ты ж не будзеш супраць, што мы яго заб'ем, так? Ён не вельмі падтрымлівае нашу ідэю, але мы пагналі такія, не даслухаючы яго. Чел, мы ўжо ведаем. Ты можаш даць... Нам патрэбна знайсці табе гэтыя вёслы. Я слова не запомніў, як яны ж не кастылі, яны... мыліцы, так? Я зараз гартаю чатку. Блин, далёка аж ужо. Мыліцы, так. Так, нам патрэбна пераканаць усіх, каб яны прагаласавалі за мяне. Давайте з ім паразмаўляем. Ён скажа, што мыліцы ён нам просто так не аддасць. Шкарпеты патыкаў, можа іх падабраць можна. Зараз... Можна ўзяць іх у цябе? Зараз ён усіх апытае, яны скажа, што не. І пачнем разбірацца з усім астатнімі, бо яны нас не падтрымаюць. Давай, чел, без шкарпетак. Яму патрэбны лекар, таму што ён згубіў свой абутак, і яму не хапае яго мёрзнуць гэтыя самыя яго... Пальчики мерзнуть, он так и кажа. У меня пальчики мерзнуть.
Так, шкарпети. Мені потрібно, я так розумію, спочатку зрозуміти, що мені шкарпети потрібні. Я вже ведаю, я-то ведаю, а гульня якби не ведає. Вітаю. Що тобі потрібно? Так. Що тут робиш? Чекаю, поки мене оглядить доктор. Які ж травми у тебе? У мене злетів обуток і зараз мої пальчики мерзнуть. Тобі, мені потрібно, я не веду, як коблер. Чел, який обутком займається, мені ось не приходить у голову слова. Тобі доктор не потрібно. Але доктор якраз таки обутком і займається, його повисили після того, як попереднього проткнули дідой. Добре. Пішли шукати йому шкарпету. Оп. Шкарпети подойдуть. Так, дать йому шкарпети. На, тримай. Сапожник. Максима. О, дякую тобі. Я не забуду, гэта. І он 6 дзён чакае, каб яму крацей апранули шкарпетки. Так. Усё, йому тепленько, йому нормальненько. А там у вас що за проблема? Почувачий рицар. Як я можу вам допомогти? Як справи? Ми чекаємо у черзі у шпиталь. Які у вас травми? Почекайте-ка. Піперс, гэта што? Мне падаецца, я ведаю, але я ожидаю полностью... Ага. А ё-моё. У яго валасы выраслі вельмі доўгімі і працягваюць тыркаць яму у яго глядзелкі. Спецыяльна глядзелкі, гэта не вочы, а по тыпу глядзелкі. Дык ведь шавец гэта ж не тое, не зусім тое. Яму патрэбны якраз такі коблер. Зараз у меня, калі Google Translate адчынены, коблер. А, шавец, сапраўды. Ладно, добра, я не ведаў. Гэта не гучыць вельмі сур'ёзным. А, я ведаю, адкуль ножницы нам тут взять. Яго дагэтуль было вельмі добрае жыццё, вельмі простае. Давайте, я ведаю, адкуль ножницы взять. Там труп есть проткнуты ножницами. О, тут вниз можно спуститься. А, блин, не, почекай. Упс. А вы кажаце, Dark Souls складаная гульня у гэтым самым у абскуры гэтай самай складанай парырванне. Вось гэта адзін націск кнопачкі не ў тым месцы і канец гульні. Не, мы туды не скочым. О, чел. Ножницы свои отдавай. Дякую. Я не ведаю, як настрой поднять тому челу. Вы тут добре відпочиваєте, так? Добре, побігли далі. Яка дурня. Нате вам, ножницы. Оп. Усё, з волосами розібралися. Так, а ты у нас экзистенцийно згубленный чел. Як мне яго падняць яму настрой? Я збіраюся забіць Ітера. Чекайте-ка.
На поўдзень мне дапаможешь добрацца? Не. Блин, а яму як? Тут самое складанае, по-моему, потому что вельмі абстрактную рэч я павінен ему даць, настрой ему даць. На Шигатари отправляется 500. Мне стало цікаво, що там за Шигатари. Ти просовуєш вельмі активно сьогодні. Що там за Шигатари? Ага. Гэта по типу тое ж самае, тое, што мы зараз назіраем, толькі японскае. Так. Але не, пачакайце, гэта нейкая бойка по типу. Я просто по скриншоту гляджу. Нават рогалік нейкі. Окей. Добра. Цікава. Упершыню бачу. Угу. Так, у нас ёсць праблема. Зараз я не вельмі упэўнены, што я павінен рабіць. Ахоўніца. Ну, бачыце мяне? Вы прымаеце гэтае самае, як яны, хабар, прымаеце? Грошыкі? Не прымаю. А як наконт зараз? Ты ласка, сыдзі адсюль. Броня на табе вельмі, гэта самае, дарагая для чалавека, які проста стаіць на ўваходзе. Я не набыла гэтую броню, я забіла яе папярэдняга уладальніка. Ага, окей. А дайдзі, мне патрэбна трапіць унутр. Ён ужо поўнае. Табе прыйдзецца чакаць у чарзе. Добра. Якія яшчэ варыянты ўзаемадзеяння? А можа проста большасцю яны пагадзяцца? Ну, па тыпу, не ўсе задаволеныя. Можна даць? Аддаць? Яна крутая. Ён просто утрымаецца да галасавання, па тыпу... Большасць за, чел. 2 строк неплохо. Мне подается, но мне придется лежать у бруде просто зараз. Ну давай, держи, без проблем. Добре, подыдзе. Цікаво мне, можна нешта абстрактнае яшчэ больш по типу рабіць? Ну, по типу я могу яшчэ трэцяга пераканаць. Я принесл твоє, каб ты мог мне адвесці на яким там люгер, потом на бриг, а потом які можа ўзяць мяне да полностью з поўнай аснасткай на пінак з поўнай аснасткай. Пінак я не ведаю, што такое. Магчыма, таксама тып корабля. Давай, вязі мяне. Поплыве. Почекайте, шторм? Я не вельмі уважлівы тады быў, альбо што? Не, нормально ўсё. В тым же самым месцы. Я, можа, в этом момент чатку читал, потому что я нешта шторм там пропустил. Дзякую вялікі, што падвезлі. Я бы так далёка на поўдзень не забралася б, ну, на сваіх дваіх. Без праблем. Навошта ты падарожнічаеш так далёка на поўдзень? Мне падаецца, бяжыш са свяшчэннай вайны? Яна ўжо скончылася. Мы перамаглі. На вайне няма пераможцаў. Выглядае так, быццам бы адно з твоіх колаў зламалася. Але гледзячы на гэтую велізарную статую небескага Пітера, я ўжо прыбыла прыбыла туды, куды жадала. Так што мне пофіг. Удачы, лузер. Паглядзі на мой здаравенны ключ. Навошта, якія справы ў цябе ёсць у гэтым горадзе?
Я тут живу. Дайте-ка, давай-ка поглядим на тую візу вяртаючыхся жыхара. У мяне няма такой візы. Але, на жаль, ты не можаш заісці без правільнай візы. Паглядзі-ка на гэты гіганцкі ключ. Паглядзі на яго гіганцкі ключ. Але сапраўды. Але чаму проста не пусціць у горад? Ад'ябіся. Ха-ха. Ну і хто лузер зараз? Ну, абодва з нас. Ну так. Дапаможеш мне трапіць у горад? О, і зараз тобі патрэбна моя дапамога? Так, калі ласка. Я зарэгістраваная гандлярка... Як это? Shell. Забыўся. Неважно, карацей. З правільнай візай. Так што я магу правесці цябе ў горад у маёй карэце. Але нікуды я не магу трапіць без адрамантаванага кола. І нешта смачнага для майго асла. Што не так з твоім колам? Яно зламалася. Мне патрэбна новае, перад тым, як я магу прасунуцца наперад. Што не так з твоім аслом? Ён сумны. Там ёсць варыянт, калі ласка. Паўтары яшчэ раз, я не слухала. Мне гэты варыянт падабаецца. Які гіганцкі ключ? Паглядзі на яго гіганцкі ключ. Вітаю, я жыву ў гэтым чаце, і мне віза не патрэбная. Пусціце мяне ўнутр, калі ласка. У нас чат толькі па візах. У вас віза ёсць? Чат, вы візы свае падрыхтавалі паказаць? Я магу напасть на статую? А давайте, можна захавацца ў гульню? Захавацца. Оп. Блин. Нельзя напасть на статую. Большая дюрка. Давайте ее поразмаўляем. Вялікая дюрка. Конечно, ты размаўляешь с боской маці. Мне без разницы. Пожигайте-ка, есть вариант? Я не ожидаю ператвараць гэтае дзіцё у сирату. Я ненавижу сирот. Жесть. Задернуть великую дюрку. То есть я выкопал у бруді велізарную дюрку. Там нічога нема. Ну ладно, як скажете. У меня водичка так амаль скончилась. А у вас тут что? Ну давай, Стив. Давай я отведу тебе до твоей жонки. Я не жадаю вертаться. Дай мне еще пару годинок. Ты протягиваешь... Як это... Рабіць выгляд, что ты мертвый у пустой могиле. Подумай только, колькі рэчаў бы цікавых ты бы знайшоў, калі бы ты стаяў. Усе пранкі, якія бы ты мог бы зрабіць з твоімі гэтымі пэнс. Мои простыя словы сёння нешта не ідуць. Так. О, якая напружучая музыка. Пэнс. Гэта штаны. Вось. Абсолютно простыя словы ніяк. Але тут так спокойно. Упс. Упс. Добре, набор косток. Вітаю, костки. Ха-ха-ха, костки. Не могу з тобой розмовляти, ідіот. Ідіотка. Я трохи забуваюся. У нас жіночий персонаж. Вітаю, могилка. Я не могу это подобрать. А что там есть? Опа, мужик. Глядай, як мертвый мужик. Ты чего не мертвый? Я тут спробую поспать. Вітаю. Отъебися. Книжку я заберу. Калі ласка, не спробуй скрасти мою книгу. Я не могу спать, пока у меня нема чагосьці, что я могу трымаць у руках.
Так што калі ў цябе няма чагосьці яшчэ больш прыемным, чым гэтая кніга, і што мала нахрен верагодна, таму што мне падабаецца гэтая кніга, таму ад'ебіся. О, ладно. Бедны Стив. Каменчик мы не вырухнем. Угу. Хорни мэн. Я нават гэта перакласці не магу. Блин. Я не магу гэта перакласці проста. Хорні гэта хцівы, так? Толькі яны не хорні па тыпу хцівы, яны па тыпу людзі з дудамі, то бок з горнамі. То бок яны як бы дударскія хлопцы. Так. Зікрыт Вагнера вельмі драматычная секцыя гэтай песні. Добра, пабегли назад. Ну, дудары, так глядзі, просто яны як бы дудары, але як бы яны хцівыя. Вось у гэтым жарт, каламбурчык. Добра, нам патрэбна кола, нам патрэбна нешта прыемнае для... О, як тут вас весела. Зараз, бачите, яна цішотку прадае, карацей. Запомніце сваіх нядаўна распятых гэтых самых блізкіх, так як гэтага жадаў Бог. З гэтымі нагадваючы вам гэтымі цішотачкамі на памяць. Цішотачкі на памяць. Людзі, вам там зручненька? Можешь крыку не кричать? Мне падаецца, не настрою на размову. Вітаю. Што з гэтымі адрубленымі галовамі навокал? На жаль, я не магу умясціць цэлага чалавека на цішотку. Але мне складана намаляваць галаву без таго, каб намаляваць плечы. Так што я выкарыстоўваю гэтыя адрэзаныя галавы для рэферэнса. Што то у вас увогуле адбываецца? Я прадаю мерчэндайз на распяцце. Так што людзі, іх блізкія, і блізкія людзі толькі што распятых могуць пайсці дамой з чымсьці, каб памятаць аб іх. Я бы штосьці з гэтага набыла. У тебе ёсць грошы? Не. Выбач, няма грошай, няма мерча. Я просто развітацца спрабую, а яна панеслася. Так, давайте паспрабую перакласці гэты жарт. Галгофа, ці якія? Калварі і её Галгофа. Окей. Я па тыпу развітваюся. Я не ведаю, як гэта зрабіць настолькі па тыпу састарэлым... Мы развітваемся з ёй вельмі састарэлым чылам. Я б'ю чалом табе, я не ведаю, ну чалом мы уже не білі на беларускай, так-то халера яго ведае. Б'ю чалом перад табою, ну па тыпу на развітанне. І яна такая: о, і пачынае ў такім жа стылі, пераворачваючы словы, так же казаць. I does thou bid me fare thee well. Хуза. Мне пашчасціла, што перада мной шанец падзяліцца гэтай размовай з такой ледзі, каралевай без сумневаў, з настолькі глыбокімі ведамі мовы. Ад'ебіся. О,
И у вас тут весело. О, а это чел перескоковый, вы поглядите. Ну, приколдес. Я иду, и он за мной скочил. Кунс, ага. Чел, у вас тут... Чел на коле, мне кол твою потребно. Давайте-ка заховаемся, мне же забивать людей нельзя, правильно? Оп. Чел на коле. А дай мне свою колу, ласка. Я просто поколду эту свою кишеню. Ну-ка. Давайте-ка колу назад. Женщина, у меня кола есть для тебя. Вітаю. Яка халера тут відбувається? Замовчи. Буде на колі. Гэта павінна дапамагчы часова. Дякую вялікі. Все нормально. Чел, мы не отвяжем? Не отвяжем. Я на есть. А цікаво. Просто цікаво. Я могу забить их? Я не забиваю за... Это самое... Условы. Ну, короче, я за добрыни не забиваю. Не мой стиль. Голову забрать. Могу я взять у тебя одну с голову? Без проблем. Ты ніколи не ведаешь, коли тобі потрібні повні червей труп, правильно? Дякую велике. Я прикидывал, ну, я иронизировал. О, блин, ну, уже поздно. Заворотов нема. Скунс. О, туди еще можно пойти. О, тут человека смажить. О, яблочко. Да, вот и не думай, кранасим мое, это самое, яблочко. Чел там, он тренируется у стрельбе. Можно почухать скунса? Давай попробуем. Я заховаюсь только перед этим. Я думаю, есть вероятность, что это будет конец гульни. Скунс. Поразмовлять. Опа, покранал. О, это смердить. Добро. Вытеснули. Угу. Протягиваем. То есть отшините окенца. Не цікаво, колькі там фраз увогуле запасено на тільки на гэтага скунса. Там на фоне люди яшчэ бавяць час. Літасці, вось. Літасць, так. Так. На заднім плане яшчэ, вось я толькі зараз прачытаў чат. На заднім плане яшчэ адпачываюць. Так, вы чэлы. Ты не жадаеш са мной паразмаўляць? Чел, а можешь мне крыловское яблоко отдать? Где вся твоя вопратка? Мне нема яя. Я ноги. И что ты робишь узимку? Я протягиваю быть активным. Угу. Что там робишь? Я гуляю у збей яблык з головы як это, дурного человека. Ну, силе. Ну, неважно. Ты собираешься это сбить уже, то яблоко, либо не? Не спешай меня. Чекаем. Ну, зараз я готовый. Оп.
Яблок збіты. Далы стрэл. Страляць з лука лёгка, калі твоя задніца адкрыта для паветра. Ну, я скажу паветра, там элементаў, я б сказаў. Дурня, вось. Ён просто, ну в сілі мене я мог бы просто сказать дурань, а не дурны чалавек. Просто не дурны, ён дурань. Можно мне, калі ласка, мою стрелу назад? На. Эй, чел, який прив'язаний до дерева, не знаєш нам нічого розповісти? Я тільки зараз побачив, глядите, гэта чел маленечки. Ён метрогном. Ён ритмично отбиває. Ён метрогном. Жесть. Метрогном. Якая жесть, не гульня. Так, у меня есть яблок, у меня есть книга там. Ну, давайте. Там чел, який спить у могиле, я ждаю ему голову отдать. Одробленную. Он там утульненько спить, я думаю, что ему с головой будет еще больше тульно. Эй, чел, голову не ожидаешь? Это не... Ну, блин, там каламбур вельми складано. С книгой вось. Это не подходящее. Ага, окей. Не хавай меч. Вось тут выстав. Ну, добра. Можа быць, гэта і дастаткова, насамрэч. Яблок зараз дам. Оп. Што, яна не ў гэты горад едзе? Яна нас падманула. Карацей, мы ёй дапамаглі, але ў яе не збіраецца туды ўвогуле. Я ўвогуле не гандляр. Мне просто падабаюцца shells, блин, як вы... Ракушки, по-моему. Як яна? Ну, раковина, короче. Яна збірае раковину, у яе няма ніякай візы, яна падманула нас. Вось жа халера. І уехаў чел. Як мне трапіць у город? Ага. Это было жорстко. Gillable Rubes. Я нават не ведаю, што такое Gillable... Gillable, гэта... лёгка пераканаць. Ну, карацей, яны любяць працаўнікоў, а яшчэ яны любяць дурняў, як мы. Нас падманулі. Наша ўся эканоміка базавана на той, как карыстацца, ну, карці дурнямі па тыпу нас. Так что да, я даю табе вольны доступ до наш горад на бясконцую Gillable Rube. Вось гэта Gillable, гэта таго, каго лёгка пераканаць, а Rube я таксама не ведаю. Колхозан? Угу. Ну, карацей, это самое. На дурных літаральна, Руб гэта чел з вёскі, якога лёгка пераканаць. Ну, па тыпу... Не пераканаць, а па тыпу недалёкі вясковы чалавек. Вось. І таму, у прынцыпе, колхозан. Паглядзі на мой гіганtsкі ключ. Паглядзі на яго гіганtsкі. Вы, хлопцы, найгоршыя. Але нас унтр пропусцілі. О, глядзі-ка, тут шмат людзей. Ну, у прынцыпе, гэта быў варыянт, як трапіць унтр.
Мне цікаво, што там з камянём, і ці можна яшчэ трэці шлях нейкі ёсць. Хутчэй за ўсё, калі мы у першым, по самым пачатку забіваем чалавека, то мы не можам, ну, яна ж адмаўляецца нам дапамагаць, так? Мы павінны знайсці свой шлях унутр. Ці пахне яго гіганцкі ключ? Бэзам? Вядома. А чаго вы тут сабраліся? Яны тут нешта робяць? Гарадскія людзі? Гаражане гарадскія людзі, ага. Вітаю, дзіўная леді. Ты маг нейкі? Ты глядзіце, ён нейкія прыкалдэсы з карткамі робіць. Ты нешта па тыпу фокусніка? Я найлепшы фокуснік. Я вельмі важны вулічны фокуснік. Якія фокусы ты робіш? Усе класічныя. Напрыклад, труса з шляпы, хадзіць па вадзе, там, дзе выглядае быццам бы я левітую, але насамрэч я стаю на маіх гэтых самых тип-тоус. Словы просто... Чым далей, тым мне складаней. Я згубляю трошкі, зноў жа, шмат словаў. Угу. Потым яшчэ фокус для тэлебачання, ўжо зараз буду толькі галоўны сэнс перадаваць. Як я кажу, самае асноўнае. Пакажаш мне фокус? Вы бачылі, ты толькі што адзін прапусціла. Прыйдзі праз некалькі гадзін. Я працую на нечым, ачмурэнным, давайце так. Навошта табе маленькае дзіцё, прывязанае да павадка? Я зараз побачыў дзіцё на павадке. Я не бачу, як гэта ўвогуле цябе датычыцца. Окей. Але я не магу прайсці міма гэтай праблемы. Не клапаціся наконт яго, з ім усё ў парадку. Окей. Не, ну сур'ёзна, а што з дзіцём? Ты не атрымаеш больш з гэтага ніякіх дэталяў. Угу. Гэта ўсё ты ж. Я не магу паразмаўляць па тыпу з іншай групай людзей. Што забіваць, але трошкі. Мне падаецца так, ну, тут даволі шмат варыянтаў. Ну, мне падаецца прыкладна 3-4 варыянта праходжання. То бок, першы, ну як? Першы гэта ты правальваеш квест, таму што цябе ахоўнікі ловяць. Праязны нам патрэбны. Угу. І дзе мне яго здабыць? Я не маю аніякага ўяўлення. Не павінен ты такое ведаць? Ну, даволі лагічна сказаць, што я павінен бы. Магчыма, людзі пытаюць цябе бясконца. Яны сапраўды пытаюць. Але ты ніколі не думаў, як гэта даведацца? Ніколі не прыходзіла мне ў галаву. Ёсць іншы шлях перабрацца праз канал? Не? Акрамя таго, варыянта, калі ты ведаеш, як хадзіць па вадзе. Ха-ха-ха! Давайте навучымся хадзіць па вадзе. Мне пофиг на праязны, я жадаю навучыцца хадзіць па вадзе. Можешь научыць мяне хадзіць па вадзе? Лёгка. Калі ты для мяне зробіш адну рэч, што я павінен зрабіць? Мне патрэбны фіолетавыя ягады для новага хітрыка, над якім я працую. Я б мог бы пайсці і сабраць іх самастойна, але я вельмі заняты у купанні ў славе. Калі ты знойдзеш гэты ягады для мяне, я навучу цябе. Добра. Фіолетавыя ягады. Ой.
Мы отчиняемся 9-й. Добро. В смысле? Это дверь. Мячом. Ага. А что там за двери такие? Ранее просто людей так не было на улицах. Я не могу пройти сквозь эту толпу. Угу. Може тоді дзвонку у Печори ніяк? Мені Печора потрібна, насамреч. Може бути ще поспитати когось можна? На Oxygen Not Included відправляється 2500, дякую, Еріки. Раніше на нас боялися, ну логічно. Камень без чужой допомоги я не... Так, може ще? А где ягоды тут собрать? Давайте на голову пойдем. А может череп забрать? А да вось нельга там череп забрать. Мне голова это есть отрубленная. Я до того, что она мне. Я думал голову подсунуть к этому челу с книгой. Череп не забрать. Просто отмауляется она. Челы. Вы ягоды не бачили? Еще одну голову забрать? У меня уже одна есть. Добро. У этих же людей нема никаких ягод, правильно? Это что у нас? Фантазия Джона Доуланда. Окей. Метрогном. Ягоды. О, почекайте-ка. Это не яны зверху? Ні, это яблоки по типу. Чел. Як вам тут весело? Вітаю. Що вам потрібно? Як справи? Що робимо? Як это? Torture. У меня... Я кажу, у меня сегодня нечто. Я веду все эти слова. Катование. Мы катуем як это? Злодія. Ауч. Ауч, але усё добро. Так. А где ягоды взять? Чел, не ведаешь, где ягоды взять? Добро стрелю. На цивилизацию 4 отправляется 9500, дякую велике. Он такого заробил. Я только скраў, холера их возьми, як это? Мы сегодня... Хоблер, шавец. Так, ён скраў, як это, плайерс, боже мой, як яны заціскаюць якія, лайер, абцугі, вось, абцугі у шаўца. А калі мы злавілі яго на месцы, ён праглынуў, ён праглынуў ліку. Ён праглынуў абцугі? Ну, гэта гучыць вельмі аддана. Гучыць быццам бы ён вельмі адданы да свабоды, і гэта павінна ўзнагародзіць.
Альбо ўзровень глупства, які, з якога трэба кпіць. Блін. А вось ягады я ўсё яшчэ не уяўляю, дзе іх узяць. Можа, трэба было яго спытаць проста, дзе іх узяць? Жанчына, ты не ведаеш, дзе ягады ўзяць? Я жадаю навучыцца хадзіць па вадзе. Мне пофіг на гэта самае. На пропуск гэты, на... як ён? Праязны на лодку. Я жадаю навучыцца па вадзе хадзіць. Давай, давай, тупай. 4-я цивилизация. Дякую, великий. 9500 на ней отправилась только что. Так. Где ягоды? Может, у его спитать, где ягоды? Нема такой опции. Ну и что за холера? О, давайте, может, людей напужаем головою, не ведаю. Зараз пошли активно головой користатися. Блин. Раптоўна гэта складана. Я нават не ведаю. Ну, пячора ёсць. Але ў пячору адзінку не трапіць, мне патрэбна дапамога, так? Там людзі блакуюць мне праход да дзвяры, я нават не ведаю, як увогуле падступіцца да гэтага. Раптоўна гульня складанай стала. Чат, мне патрэбна падказка. Рэгана, я жадаю вось зарабіць па вадзе навучыцца хадзіць. Мне куды ісці? Я просто рэальна я згубленая. Я раптоўна абсалютна не ведаю, мне падаецца, я ўжо ўсё паспрабаваў. Гэта ж нічага, гэта просто толпа. Ну, это ж я тут нічога не зраблю. Начинаемся 9. А коли я вам книгу дам? О, книгу, боже, на главу. Я не верю, не памятаю, зараз гляну. Добре, дякую велике. Я не жадаю спойлеров, я жадаю літарально просто наступны мой крок. Ну, вось, я як бы жадаю гэта зрабіць. Але я скончу здесь ідэі, я не вельмі ведаю, з чым я яшчэ. Тут не так шмат месцаў, дзе я магу паўзаемадзейнічаць, насамрэч. А, вось яны, усё, я бачу гэтыя ягады. Усё, Рэгана, адбой. Галя, адмена. Я знайшоў ягады, яны літаральна тут былі. Зараз дадзім ягады. На, я жадаю навучыцца хадзіць па вадзе. На, трымай. Дзякуй. Можеш навучыць мяне хадзіць па вадзе. Але дай мне... Добра, але дай мне задаць табе одно пытанне. Давай. Ці... Гэта твоя картка? Што? Гэта што за халера? Гэта пропуск на лодку. Праязны. Ладно. Блин, не навучыліся хадзіць па вадзе. Мужик? Можешь отвезти меня зараз до церкви? У тебя есть пропуск? Танк? Заскокивай.
Вітаю, подорожник. Вітаю Базіліку Святого Пітера. Ну, він святий, його можна святим називати, насамрэч. Не, святий як би сейнт, ён як бы небескага Пітера. Як ми можемо тобі допомогти? Я желаю просто пройти і забити його. Я тут, каб адрамантаваць ваши трубы. Але з нашими трубами все в порядку. Усё наше говно і санкі пливуть на вулиці до тих, кому менш пощастило. І так, як і задумувалося. Блін. На жаль, церква закрита зараз для несанкціонованих гостей. Мы могли бы тебя пропустить, подмиргивая. Три варіанти. Перше, одійдіть, дурні. Так і задумувалося. Ну, вибачаюся, так, я просто перекладаю якось, ну, як бачу, так перекладаю, як у моменті зараз у голову перше слово, які прийшли. Я, каб ви розуміли, коли я перекладаю і вивогулі кажу, я не по типу формую слово і фрази повністю, там, продумываю, що я збираюся сказати. Я кажу перше слово, які приходять у голову, передаючи той сенс, який у мене зараз у голові. І вам паспрабуем пачухаць толькі гэта самае. Мы тут можем заістерыць на іх, але варыянт мы пойдем адсюль. Оу! Эй! Гуля, што за жесть? Было два варыянты. Пачаць пагражаць ім, альбо вось гэта. Я сказаў просто да свідос. Я сказаў... По типу, ну ладно тады, бывайте назаўсёды. Вельмі катэгарычна. А вы кажете, Dark Souls складаны. Вось. Одна кнопка. Одна кнопка в невідавочным варыянце адказа і ў дыалогу, і ўсё. Так, пачакайце, гэта... Мне патрэбна было аўтазахаванне адчыніць. Аўтазахаванне? Ось. Вітаю, падарожнік. Вітаю Базіліку Святого Пітера. Як мы можам табе дапамагчы? Я тут у паломніцтве. Вы бачце, але сезон скончыўся 6 дняў таму. Халера. Так, мы можам тебе пропусціць? І вось три варыянты. Адайдзіце, дурні. Другі варыянт. Адайдзіце, альбо я зарэжу вас і буду кпіць з вашых трупаў. Трэці варыянт. Калі вы не адайдзеце ў бок, я разлуюся і пайду, стану вельмі небяспечнай істэрычнай. Давайте трэці варыянт. Мы не адыдзем. Нябескі Пітер ўсё яшчэ адыходзіць ад яго гэтай самай свайго паці, як яно, вечарыны, карацей. Да не, просто смешна, ты бачыў дзярму і мачу на вуліцах, так і трэба. Ну так. Надувны замак усё яшчэ спушчаюць. Так, гэта здароўе, гэта пытанне здароўя і бяспекі. Няма нічога, каб ты магла нас пераканаць, каб пусціць цябе ўнутр, і ён падміргвае. Вы жадаеце, каб я вам хабар дала? Хабар? Якая цудоўная ідэя! Ну, а зараз, калі ты ўжо ўзгадала пра гэта, нам падабаюцца хабары тут на поўдні. Як шмат вы жадаеце? На жаль, мы больш не прымаем грошы. New Papal Policy? По типу... Я зразумеў. Яны не прымаюць грошы. Гэта по типу новая палітыка папы. Ну, по типу... гэтага самага... Я думаю, што гэта спроба скаламбурыць PayPal і адначасова папа рымскі. Вось такое. Я не упэўнены, мне падаецца, гэта няма такога слова PayPal. Самага верху.
А у нас, як апынуўся, у нас занадта шмат грошай зараз. Амаль усё, калі насамрэч смяюцца. Мне вельмі падабаецца гэта самае дарагія ўпрыгожванні. О, так, мне таксама. Я бы таксама атрымаў бы трошкі дарагіх упрыгожванняў. А гэта ўвогуле педафіл. Ён быў бы не супраць маленькага хлопчыка. Ідэальна. Ну, тады вырашана. Прынесі нам 3 дарагіх прадмета і маленькага хлопчыка з чырвонымі шчочкамі і маленькай задніцай. І мы праігнаруем цябе, калі ты заходзіш у царкву. Добра, я магу гэта зрабіць, магчыма. Але, ну, мне падаецца, магчыма ли мы, ну, просто назваць гэта 4 прадмета дарагіх прадмета. Абсалютна не. Гэта дакладна не. Ну, добра, я згодна. Маленькі леў. Выглядае як добры хлопчык. Хто добры хлопчык? Ты добры хлопчык, так? Добры хлопчык. Мне падаецца, гэта той варыянт, дзе мне хацелася бы іх проста зарэзаць. Папал гэта папскі. Мне падаецца, няма такога. Ну, я магу памыляцца, але гучыць як неправда ўвогуле. Вы хто такія? Магу я ўзяць у вас адну з вашых кніг? Гэта не сапраўдныя кнігі. Гэта просто... Не, это... Пропс. Гэта тое, што на сцэне, напрыклад, выкарыстоўваюць несапраўдныя рэчы, рэквізіты, караце. Гэта рэквізіты, які мы карыстаемся, каб выглядаць больш разумнымі. Калі табе патрэбна сапраўдная кніга, мне падаецца, табе патрэбна ў бібліятэку. Вы ўпэўнены, вам не патрэбна проста дарагіх прадметаў? Не, выбач, але мне не вельмі падабаюцца як валодаць рэчамі. А навошта табе маленькі хлопчык? Тады, калі я быў яшчэ сам маленькім хлопчыкам, моя маладая жонка памёрла, калі нараджала нашага першага сына. Жудасць гэтага, адзіноцтва і ціск быць адзіным бацькам, гэта было занадта. Я пачаў піць. Я спрабаваў, я рабіў усё магчымае, каб вырасціць дзіця. Але я быў п'яны, і п'яным і вельмі дрэнным бацькам. Яго паводзіны пачалі становіцца ўсё больш праблемнымі. Я піў усё больш, каб справіцца з гэтым. Уся гэтая рэч стала спіралью, выйшла за межы майго кантролю, пакуль мы абодва не сталі за межамі ўратавання. Я стаў зусім неадказным, паглыблены ў ненавісць да самога сябе. Хлопчык застаўся адзін. Я ніколі не навучыў яго рэчам, які дзіця павінна ведаць, каб выжыць у гэтым жорсткім сусвеце. Ён не выжыў. О, блин, мне вельмі шкада. Пасля гэтага я трапіў у турму з незвязаным інцыдэнтам з нейкім Мэроу. Мэроу гэта што? Мэроу. Што? Мэроу гэта касцяны мозг? Не, пачакай, просто Мэроу. Мне падаецца, і парсюком. Нешта... Я пратразвеў, я знайшоў Бога, і я жадаю зрабіць пэўныя змены. То бок ты не збіраешся гуляцца з яго Джонсонам? Я не збіраюся гуляцца з яго Джонсонам. Ну, па тыпу, каб вы разумелі. Это незвычайна так. Блин, а як я скончыў размову? Ну, я скончыў размаўляць з вами. Это незвычайны і вельмі грубы спосаб спыніць размову. Але хопіць, але добра. Добрага вам дня. Просто PayPal, памскі, вымаўляецца як PayPal. Вось я таму і падумаў.
Так. 3 дорогих предмета и хлопчика. И что, где я повинен это шукать? Поплыли назад, мужик. Будем зараз оглядать попередню територію, тому що я не уявляю собі, де дорогі ці предмети взяти. Это будет опошний раз, когда ты будешь вы двое будете робить свои так названные цуды навокал. Ну, короче, уволокли это, когда начала, які цуди робив. І зараз ми можемо заходити сюди. Мені нечто проходження, перше проходження більше подобалося. Так. Умный человек. Вітаю. Угу. Коли ти прийшов на мною зекатися, не спробуй. Я уже настільки стомлений, наколькі це магчима. Ну, і ви бачите, що це не має сенсу, просто мені це переносне слово, говорить, сказано, вже не йде. Кто такие? Я одинокий композитор. Так, який спробує перебрати усі кавалки розбитої мари. А ви все в порядку? Ні. Я згубив своє життя у пошуках музичного ідеалу. І у очах шматліких я його знайшов. І мене шмат підтримували, усхваляли. Так. Я багатий, але якою ціною? Гэта самое, гроші не можуть вернуть мені мою молодость. Увесь сенс моєї як это, моей самокоштовності лежало на плечах моєго, ну, як это, лежало на тим, наколькі важне моє мистецтво. Блин, слухайте, але я не важная, только позиции бла-бла-бла. Я подманщик. Ага, никто меня, правда, не любит. Я один в этом свете. И все, что привело меня сюда, и все, что я зробил. О, говно, а вы бач? Блин. Ніколи не поздно почать что-то новое. Та може поцілунку щочку, кай ласка. На, тримай. Мені зараз в 1000 разів лепей. Тільки у глибині моєго смутку. Калі б тільки глибині моєго смутку не були бясконцамі, ти, магчыма, бы выратаваў бы мяне з моих кошмараў сёння. Ну, працягвай. Окей. А ты кто такие? Почекайте-ка. Карацей, святы, які апісанне унізе, вось гэтая штука справа, святы, які крэсціць, так? Святы, які праяўляецца як это? Міжпрастраннага порталу акруглен у сярэдзіне галоў выкананы ў выглядзе похвы, каб вы разумелі. Вось такое. І ўсе варыянты адказу будем пракідваць. Я буду пракідвацца, што я гэтага не бачыла. Вось такія варыянты адказу ў мяне. Итанки. Вы хто такія? Вось зараз дрэсмейкерс. Гэта хто ў нас? Краўчыцы. Краўчыхі, краўчы...
Краўцы, вось. Мы робім адзенне. Што вы робіце? Для самых розных кліентаў, бла-бла-бла, і цікавыя заказы на гэты момант. А што гэта за жудасны чел, які праяўляецца скрозь партал каля вас? Гэта Дэрік. Не звяртайце на яго ўвагі, ён проста як гэта, асвяшчае нашу працу. Вы, хлопцы, выглядаеце даволі шчаслівымі. У чым ваш сакрэт? Мне падаецца, у нас няма секрэта. Наша праца простая, але мы вельмі ганарымся тым, што мы робім. Мы робім тое, што патрэбна для горада, і мы насалоджуемся простымі падарункамі жыцця. Таксама Малкольм тут вельмі, як гэта, вельмі пан каханку з вялікім энтузіазмам. Боінг. Гэта вельмі дапамагае. Добра. Добрага вам дня. Было прыемна з вами паразмаўляць. Добра. Жанчына? Вы бачыце, я не размаўляю незнаёмцамі. Добра, туды мы можам прайсці, так? Гэта ў гэтую палову перайдзе. Тут шмат чаго, але ў той жа момант нічога ўвогуле. Мне падаецца, гэта жанчына неправільна грае на інструменце. Альбо мне падаецца. Гэта пара анёлаў, якія граюць сонату Вівальді нумар 5 на ручным аргане і перагорнутай, як ён, цэлло. Як жа ён называецца? Ну, яна кажа, што мабільны арган. Ручны арган, пардон. Нервуючыся чалавек на вяршыні расслабленай каровы. Му! Оп! Упс. Это не зусім той результат, які я чакаў. Прыгожа. Спыніся выкидываться по сюлі. Пачакайце, у гэты раз мы перажылі. І рыбу выплюнули. Альбо што гэта? Ну, гэта спрацавала не так, як я чакала. Эй, рыба! Так, а дзе мы? Вяртаемся ў горад. Ну, хуткі шлях назад. Каменчик я так і не падсуну яму, правильно? Ну, там нічога не змянілася. Нічога не змянілася. Мне бы ў ідэале знайсці нейкую замену кнізе, але я не ведаю, навошта. Там же чела гэтага увязлі на Голгофу. Давайте пойдем. Ну, мапа, на жаль, няма, не? Менюшка ёсць. Вось гэта я не ведаю, што справа зверху. Тут же новы чел павінен быў дадацца, так? О, вось гэта. І хлопчык на гэтым самым. Як справа? Яны, гэта сам, адправілі мяне на смерць. У яго ёсць план. Што, ну, ён падмяшаў гэтыя ягады у напоі людзей, температуру па тыпу віно яго. Вось, яго ў выніку адправілі вось сюды. У мяне ёсць планы, як збегчы адсюль, але мне патрэбна пара... Карацей, я нават ведаю, адкуль гэта ўсё дастаць. Яму патрэбна абцугі і поўны чалавечы шкілет. А навошта мне гэта? Усё, што пажадаеш. Я жадаю хлопчыка. Добра. Дай мне што патрэбна, і яно ўсё тваё.
Навошта яны тобі патрэбны? Ну, як табе сказаць, мой наступны фокус будзе Deadly Serious. Deadly Serious у ангельскай гэта па тыпу вельмі сур'ёзны, максімальна сур'ёзны, па тыпу смяротна сур'ёзна. Ты збіраешся прыкінуцца, што помер? Фокусник ніколі не раскрывае сваіх сакрэтаў. Дзе мне іх знайсці? Я не ведаю. Я карыстаўся абцугамі кожны раз, ну, увесь час у мае дні, калі я быў гэтым самым цесляром. Добра. Я могу просто адрэзаць вяроўку і хлопчыка забраць. Так, у першую чаргу, абцагі, яны вось у гэтага чало. Калі ласка, запавольцеся. Калі мы будзем яшчэ хутчэй, я праблююся. Калі вы будзеце круціць яшчэ хутчэй, я праблююся. Давайце-ка, круці хутчэй. Хутчэй. Я боюся, што гэта рашэнне не ў нашых руках. Мы трымаем наш тэмп старым метрагномам. Метрагном, можеш хутчэй? Метрагном, мне патрэбна твоя дапамога. Хутчэй. Ён не атрымлівае ніякіх запытаў. Так. А як яго паскорыць? Галаву ім паказаць. Блін. Як паскорыць метрагнома? Ладно, да гэтага мы яшчэ вернемся. Яму патрэбны те самае шкелет. Мы зараз здабудзем частку, як мінімум. Падсарачнік не працуе? Не-не-не, яна адмаўляецца, таму што яна не згодная біць кагосьці менш за яе. Ну, па тыпу, лепей змагацца з тым, хто майго памеру. Так. Ты пойдзеш са мною. Гэта было проста. Як паскорыць метрагнома? Можа скунса яму адправіць? Я магу забраць скунса, Нік? Скунса, до речі, да гэтага нельга было так, ну... Блін. Где там? А можно его с собой забрать? Так, заховаемся. Может, с Гаром поразмовлять? Блин, я не ведаю. А зараз пытанне. Давайте яшчэ вернемся ў горад. Нам нейкім чынам патрэбна паскорыць метрагнома, але для гэтага нам патрэбна неяк нечым дапамагчы, карацей. Нам яшчэ патрэбна, можа, прадмет які альбо падказка. У нас пакуль няма таго, што яго паскорыць. Вось я таксама думаю, тут яшчэ шмат месцаў, які можна праверыць. Ну вось шмат дамоў адчынена. Мы толькі ў адзін заходзілі і вываліліся на вуліцу. Мне падабаецца, як гэты флейтай карыстаюцца. У нос літаральна суе і грае. Розныя малюнкі.
Так, тут розныя малюнкі, яны яшчэ пака... ну, там літаральна знакамітыя розныя малюнкі, з якіх яшчэ і гульня нарэзана. Вось, і з тлумачэннямі. Напрыклад, вось гэтая жанчына, вось тут, гэты малюнк, я забыўся, як ён называецца. Малюнак вельмі добра асвечанай жанчыны ў вельмі дрэнна асвечаным пакоі. Вось такое прыкладнае апісанне тут. Тут разглядаць і разглядаць. Малюнак мужчыны, які робіць мужчынскія справы, і жанчыны, якая гатовая ўжо пайсці домой. Ахоўнік. Наш малюнак ё, а вось, дарэчы, не ведаю. А давайте пашукаем. Так, тут не бачу, гэта ўсё не бачна. Ну, вось розныя моманты з гульні бачна. А тыпу пейзажы, вось гэта ўсё ёсць тут такога усялякага. Тут просто, каб вось падсвяціць усё, што можна ўзаемадзейнічаць. Гэта капсда тут. Вось гэта малюнак чэла, які быў у пачатку. Добра. Тут нават ёсць малюнак, гэта малюнка. Берем ван хейт. 1630. Малюнак малюнкаў. Блин, а нас я не бачу. А, не, вось, пачакайце-ка, вось. Во. Рембрандт, Беллона, 1633. Добра. Ёсць малюнак малюнка. Ну, у сэнсе нас. Ты не жадаеш туды ісці. Там нічога важнага няма. Вы бачыш, але мне без розніцы, я іду. Там просто набор малюнкаў багатых ідыётаў, якія заплацілі, каб... гэта самае, партрэты другога парадку былі... іх гэтак самых непрыгожых твараў былі павешаны на сцяну. Яны не каштоўныя. Не, мне сапраўды без розніцы я пайшла. Сапраўды, гэта пляма на нашай рэпутацыі. Наша мастацтва... так... Наша мастацтва не кажа, якім будзе мейнстрім, які мейнстрім нам прыходзіцца рабіць для фінансавай незалежнасці. Звычайныя людзі занадта п'яны і занадта занятыя, альбо занадта тупыя, каб падтрымліваць нас. Так што нам патрэбна рабіць працу вось для гэтых, як яны, помп-офс, шоу-офс. Гэта вельмі, гэта, неганарлівы бізнес. Сапраўды, мне без розніцы я пайшла. Ну, слухай, вы бачыш, але мне шкада разбіваць чацвёртую сцяну такім чынам, але гэта нахрен кікстартер. Узнагарода для бейкераў. Ім сапраўды няма ніякай карысці, і яна неабходна толькі для таго, каб пакінуць мастацкую спалучальнасць унутры гульні. Няма нічога ніякіх цікавых аб'ектаў, якім можна паўзаемадзейнічаць там. Ніякіх прадметаў, каб падабраць. Проста малюнкі людзей з большай колькасцю грошай, чым сэнсу. Добра, я зразумел, але я ўсё роўна жадаю пайсці. Добра. Вы бачыце, што табе прыходзіцца на гэта глядзець. Гэта чмурэнна. Паглядзіце. Яго... як гэта? Excellency Грег Гатлі. Наш лорд і спаситель, ратавальнік Джо Ричардсон. Брат Стюарт Эшен.
Вядомы Глейк Кюбеліс. Блин. Ё-моё. О, вось гэта яшчэ круты. Сэр Тимати. І вось там справа яшчэ прыгожа. Яе каралеўства Селби Ричардсон. Это ўсё, так? Я не могу больше паглядзець. Ну добра. Я вельмі выбачаюся за гэта. Без праблемаў. Мне насамрэч падабаюцца дрэнныя малюнкі з як гэта непрыгожымі белымі чэламі. Што за гульня, што за гульня. Так, нам яшчэ патрэбна праверыць што-небудзь. Нам былі трэба грошы, так? Жанчына з аметыставай завушніцай. Мне патрэбна знайсці шлях. Мёртвая жанчына. Яна мёртвая. Вітаю. Яна сапраўды не будзе з вами размаўляць. Яна мёртвая. І музычка такая яшчэ весельненькая. Высокі адвакат, які спрабуе скрасці пярсцёнак мёртвай жанчыны. Окей. Вас тут шмат? Але вы што, чалавек, які тыркае... О, так. Ключик. Я не могу до яго дацягнуцца. Вы бачыце? Яны не будуць з табой размаўляць. Яны занадта занятыя крадзежом маёй спадчыны. Вы бачыце? А ты мужик. Вітаю. Што тут у вас увогуле адбываецца? Моя тётка памёрла. Яна была вельмі багатай. Усе жадаюць яе рэчы зараз. Шчаслівыя ханукі. Так. А чаму ты такі расслаблены сярод усяго гэтага? Гэта усяго проста грыфіны, якія спрабуюць абкрасці труп маёй цётцы. Я чорная аўца ў сям'і. Яна не пакінула мне нічога. Пакінула вельмі дакладныя інструкцыі, каб я нічога не атрымаў. Так што для мяне нічога не будзе. Халера. I'm off my tits on snuff balls. Што такое snuff? Ну снуф, мне падаецца, магчыма. Нахерачыўся ён, карацей. Ці не здаешся ты, што твоя цётка нічога табе не пакінула? Я быў, а потым я скраў мапу скарбаў з яе гэтаксама стала. І мне стало лепей. А потым я даведаўся, што там няма ніякага скарба, і потым гэта мяне зноў разлавала. Потым я пачаў прымаць снаф. І гэта выправіла ўсё. У цябе ёсць мапа скарба? У мяне была. У цябе яна ўсё яшчэ ёсць? Усё яшчэ ёсць? Можна мне мапу скарбаў? Вядома. Дзякуй. Яна бескарысная. Я ўжо выкапаў усё на месца адзначаным X. Там нічога не было. Табе падабаецца слова капілярны? Фанатычна так. У яго ёсць прыемны водгук. Вельмі добра кладзецца на язык. Але яго значэнне трошкі мяне бянтэжыць. Мне не вельмі падабаецца думаць наконт складанасці майго ўнутранага сусвета. Крохкасць усяго яго. Так. Разумець, што я усяго адна забітая трубка ўнутры мяне, і я сканчаўся. Адна нават думка аб гэтым робіць мяне трохі непрытомным. Так. Да свідулі. Ты здзекваешся? Не, выбач. Да свідулі. Так. Яны ўсе не будуць са мной размаўляць, яны вельмі занятыя.
Мапа ёсць, а я могу яе... Ой, бачце. Ага. Але гэта мапа адлюстраваная. А, ну тая дзюрка, літаральна, яна і ёсць. А цікава. А што калі я... Мне просто цікава. Яна ўжо мёртвая. Ты? Я не жадаю забіваць кагосьці у пакоі поўным адвакатаў. А нам не трэба таго, што ён снуфае? Ну давай паспрабуем. А. Гэта тое, што нам патрэбна. Яно паскорыць нашага метрагнома. Чел. Ты кнігі? Вітаю ў бібліятэцы. Я бібліятэка. Вельмі прыемна з табой пазнаёміцца. Вітаю. Як я магу вам дапамагчы? У вас ёсць кнігі? Я літаральна зроблены з кніг. Можна мне атрымаць кнігу? Вядома, што не. Таму ты не даш мне кнігу. І гэта бібліятэка караля. Я даю толькі кнігі толькі каралям. У тебя ёсць нейкія упрыгожванні дарагія? У мяне ёсць скрыня поўная цудоўных прыгожых карон, калі гэта лічыцца. Можна мне атрымаць іх? Ты не можаш. Таму ты мне не даш. Яны належаць патронам. Так, яны належаць... Так. І гэта іх дэпазіты за кнігі, якія яны сабой узялі. Я павінен ім аддаць іх, калі яны вернуць свае кнігі. У тебя ёсць калекцыі музыкі? Так. Можна мне трохі гэтых самых нот, карацей? Партытуры, па-моему. І чаму ты мне іх не даш? Увесь сусвет не круціцца навокал цябе, ледзі. Я буду дзеліцца сваімі арыямі тады, калі я палічу. Ну, я пайшла. Чао табе, аміга. Голова. Мне гэта не патрэбна, добра. Это я не жадаю. Это нельга яму даць. Снов? Ну, я на ўсякі выпадак праверыць. Жанчын, не жадаеш мне даць сваё упрыгожванне? Вітаю. Так. Чаму ты хаваешся за занавескай? Я не упэўнена? Мне просто не падабаецца, не адчуваю сябе з сабою ў гэты момант. Нешта быццам бы не ў парадку. Я не магу зразумець, што не так. Маё цы быццам бы ўсё паламалася. Я не ў сваім распалажэнні духу. Чагосьці не хапае. Можна мне твою завушніцу? Навошта мне даваць табе маю завушніцу? Без яе я буду ні аб чым. Так. А ты хто такая? Я не ведаю, калі шчыра. У меня ёсць адчуванне, што ў мяне няма ніякіх важных характарыстык. Быццам бы чагосьці не хапае. Можаш назад адыхавацца. Окей. Ну ладно, пошли отсюда. Мы не можем за библиотеку. Я поспробовал достать меч, але ничего не отбылось там. Я ожидал. Так, у меня есть снав. Я пошел до метрогнома. Падаецца, не скончым мы ўсё ж таки за... Я думал, мы 10 за 3. Ну, я спадзяюся, мы за гадзіну скончым. Ну, по типу, я боюся, што ў гульні застанецца яшчэ крыху, і я не паспею. Ну вось. Так, чел. Метрогном. У меня есть для тебя кое-что. Редка была уже? Не, яшчэ не была. Зараз метрогном погнал. Оп. Апцаги. Давай сюда. Есть. У меня есть все для нашего Джизуса. Джизус. На тебе. Яны вельмі добра падыйдуць. І набор поўны шкелет.
Ты готовы побачыць нешта цудоўнае? Вядома, зачыні свае вочы. Як я побачу цудоўную рэч, калі у мяне будуць зачынены вочы? Зачыні іх ужо, блін. Окей. Та-да! Эй! Ён збег. Я нават веду, дзе яго шукаць. Привет. А зараз мы запустим рулетку. У вас остаецца апошні шанец. Каб гэта самае, каб паспрабаваць прасунуць сваю гульню наперад, бо чым больш балаў будзе ў гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. Так, ён там захраз за камянём, мне падаецца. Што там? Вулічны гэта самае. Чараўнік. Ты што, не можаш дагадацца? Тут няма ніякага гучкі ў гульне, прыдурак. І гэты жудасны шрифт дае мне аніякай падказкі наконт таго, як ты гучыш. Воу. Што ты зрабіла мою цудоўнай чацвёртай сцяной? Я тут гадзіны згубіў на тое, каб гэта як зрабіць яе. Так, ён напрацаваў доўга. 2 гадзіны. Ты же ведаеш, што рэвьюеры ў Steam ненавідзяць гэтыя мета-херню гэтую? Game dev, indie dev, made with Unity. Ну хопіць, тата. Ты толькі што зрабіў гэта яшчэ горш. Так. Так. Ну, каментаваць наконт яшчэ недахоп базавых функцыянальнасцей, гэта яшчэ адна рэч. Але перасячэнне хэштэгаў з цытатамі Бог, гэта ўжо зусім па-за межамі. Так, вы бачыце. Камера Switch. Камера переключайся на апошні геймплей, перанос час 0.5. Не могу паверыць, што гэта ўсё яшчэ выкарыстоўваю візуальны скрыптинг. Гэта што зараз было? Ігнаруй яго. Ён зараз пад вялікім ціскам. Добра. Я с тобой не жадаю размаўляць. Эй, пачакай. Зараз мы рулетку запустим. Ён там няхай сядзіць, пакуль пасядзіць у пячоры яшчэ. Пратрымаецца. А мы пойдем. Зробім рулетку. У вас апошні шанец. Калі жадаеце, прасоўвайце што-небудзь, што у вас цікавіць. Blade of Darkness атрымлівае D500. Я иду до вилл-пикера. У вас ёсць літаральна яшчэ секунд 30, можа 40. Так. Я пакуль яго яшчэ тут адкрываю, і у вас ёсць яшчэ час. Так. Зараз я вам сцену переключу. Давай-ка. Вось он, наш пікер-вілл. Добра. Нам патрэбна спіс лідараў. На Broken Age отправляется D500 и на Депонию отправляется D500. Дякую, вялікі Парбай. Депонию першую самую. Так, ёсць. Спіс пайшоў. Я яшчэ раз заберу яго. Давайте, мне падаецца, я не вельмі удала яго забраў перад гэтым. Так, усё, спіс забраны. Я яго уставіў. Прыбіраем наши каапы. Дзе яны яшчэ засталіся? Дайсы Йокамаса. Каап. Пам-пам-пам-пам-пам. Анекдот прибираю. И мне падаецца ўсё. Десять DS не хапае, каб 10 000 актываваць. Выбач, як адбылося. І так гэта самае затрымалася на 20 хвілін. Так, ну ўсё.
перамешваем гэта ўсё для драматычнасці эфекту. Паехалі. І гэта Devil May Cry 5. Ён так у нас быў у лідарах, і зараз у яго была вельмі высокая верагоднасць. Ось, так што так, ён перамагае ў нас і адпраўляецца. Будзем гуляць у Devil May Cry 5 у аўторак. Вось, нічога звыш драматычнага не адбылося, не было там пазіцыі нейкай за 100 пунктаў, напрыклад. Але гэта значыць, што ў нас гульня з гіганцкай колькасцю балаў таксама адпраўляецца у аўторак, і гэта значыць, што будзе прасцей галасаваць. Так, зараз пераможца у нас дадаю пераможцу. Так, Devil May Cry 5. May Cry 5. Колькі пунктаў у яе было? 51 тысяча, шмат. Так. У нас так спіс лідараў даволі няблага пасунуўся, таму што у нас некалькі гулін, ну, апошнім часам, вось за апошняй пятніцы, Цивілізація 4, якой была 63 тысячи, Unreal Tournament Camp 61 тысяча і Procession to Calvary 51 100 была. Вось. І ў выніку як бы прасунулася даволі моцна, у нас трошкі стопа прыбралося пунктаў. Стане трошкі прасцей. Не такая моцная конкуренція. Так, далей я аднаўлю вам спіс, каб вы таксама яго бачылі. І мы пойдзем назад у The Procession to Calvary. Так. Бедны Стив. Нічым не дапаможа. Давайте далей з Джизусом паразмаўляем. Так. Дайте я зараз паведамленне сваё выключу, нотификашки, а то нешта перашкаджаюць. Актыўна абмеркаванне ідзе. Так, а чым праблема твоя? Тут даволі жудасна, я закрас, дапамажы. Як ты трапіў за гэты камень? Я, вядома, вельмі гэта сама не даедаў шмат, пакуль быў на крыжы. Мне атрымалася праціснуцца скрозь зазор. А потым я паеў шмат чорнага пудзінга, і зараз я закрас. Адкуль тебе ўзяўся чорны пудзінг? Тут даволі жудасная вуду леді робіць усё... робіць гэта ўсё ў канцы пячоры. Вітаю, Рудзі. Вітаю, Рудзі. Віншую цябе яшчэ раз з дачкой. Я зараз не наблытаў, дачка, правильно? Вось, дарэчы, гэты момант я прапусціў трохі. Мне падаецца, я дрэнна прачытаў паведамленне. Вось, у любым выпадку віншую цябе і жонку. Мы ўсе за цябе. Спадзяюся, ўсё у вас добра. Так, бяссонныя першыя ночы будуць вельмі складанымі, я так разумею. Так, тут столькі дзіўных рэчаў адбываецца адразу. Табе патрэбна мне дапамагчы. Так. Ты жадаш мне хлопчыка пасля таго, як я дапамагу? Так, я абяцаю. Я клянуся на жыцці сваёй біялагічнай маці. Паспрабуй ціснуць са свайго боку. Добра. Я яму з гэтага боку дапамагу. Ёсць каменчык. Та-да, і пабег. Я ненавіжу гэтага хлопца. Дзе хлопчык-то? Весело у вас тут? Хлопчык, ты ідзеш у мяне ў кішэню. Пум. Лютагоблін. Так, гуляе паван Вільяма Бірда. Сатанічны алтар з ягняці. Оп, забрали. Навошта нам ягняці? Рудзі, каб ты разумеў, я прайшоў яе гэта самае. Тут ёсць варыянт праходжання, які я зрабіў літаральна 30 хвілін спатрэбілася маё першае праходжанне. І потым я помер. Лютагоблін, метрагном, ну.
Мой дзедка з'еў поўную бочку поўную жукоў адзін раз і потым удыхнуў пачку многоножак і потым кашляў бабачкамі на працягу месяца. Гэта быў вельмі дрэнны час для нашай сям'і, і я бы не жадала яго паўтарыць. Вельмі падазроныя персанажы. Я не жадаю удзельнічаць, у чым бы яны там не займаліся. Добра. От Вуду жанчына нейкая павінна быць у канцы пячоры. А што у вас тут адбываецца? Тут каты пяюць, паглядзіце. Ты размаўляеш на ангельскай? О, вы бачыце на гэтых, там проста звукі выдавала гэтая сава. Так, я заўсёды забываюся, што вам падабаюцца больш словы. Сёння вельмі цудоўнае надвор'е, крычыце, да? У любым выпадку, як я і казала, мы зараз у недахопе перлін. Мы зараз не вельмі шчаслівы наведвальнікам. Што ты маеш на ўвазе недахоп перлін? Гэта значыць, што ў нас вельмі не хапае перлін. А чаму вам так патрэбны перліны? Гэта аснова нашага жыцця. Мы ядзім іх. Без перлін мы знікнем. Мы таксама гандлюем імі. Без перлін у нас няма не будзе ніякіх танцаў на вуліцах. Але мы не можам прадукаваць перліны больш, таму што д'ябал пракляў нашу гэтую самую клэм. Халера. Забыўся. Нарэчы, так мы катошак там вельмі удала. Што, д'ябал і з гэтым звязаны зараз? Так, д'ябал наш лідар. Мы дэманы. Мы робім яго зямельныя загады і прыносім яму ахвяры на яго алтар. Але апошнім часам у нас не атрымлівалася знайсці падыходзячыя ахвяры. Так што ён пракляў нашу, клэм. Ну, карацей, як яна. Мне сёння са словамі простымі, нейкая халера. Клэм. Малюска, карацей. Ну, гэта... Чым больш ты размаўляеш, тым менш я разумею. Калі я дапамагу вам супакоіць д'ябла, вы дадзіце мне трохі вашых перлін? Вядома. Ты можаш знайсці падыходзячую ахвяру, я дам табе одну перліну. 2 перліны? 1 перліну. Добра. А што з'яўляецца падыходзячай ахвярай? Гэта праблема, мы не ведаем. Д'ябал ніколі заўсёды не кажа, чаго ён дакладна жадае. Ён кажа пра ахвяру загадкамі. І ў нас не вельмі атрымалася зразумець, што апошняе значыць. І ў чым жа яго загадка? Так я паўтарую для цябе. Часта з распяццяў яны прыходзяць. У Яна ёсць 1, у Антанелла 5. Шукае Піта, каб знайсці яшчэ. Але, на жаль, у Карнеліса няма увогуле. Што? Гэта, на ўзроўні блюпрынца, карацей. У Яна ёсць 1, у Антанелла 5. Абшукай Піта, каб знайсці яшчэ 1. Але, на жаль, у Карнеліса няма аніводнай. Добра. Можна мне перлінку? Пакуль ты нам не дапаможаш, не. А чым ты ўвогуле гаворыш? Слухай, я патлумачу вельмі проста. Калі мы не вырашым загадку д'ябла і не прынесем ім падыходзячую ахвяру, мы ўсе знікнем. О, окей. Это ўсё занадта дзіўна для мяне, я пайшла. Бывай, каты. Хор катоў, якому дапамагае сава, і маленькі, як гэта, дурань, як джестер, які... Джестер дарит мармосет. Што такое мармосет? Не ведаю. Што яны іграюць увогуле? Клаудіо Монтеверді, вось. Мадригалс. Не ведаю, што за песня. О! Істота з крыламі, кнігай крыламі. Блазан, вось, блазан. Патрэбныя перліны. Перліны можна знайсці ў ракушках. Шукаем гандляра ракушкамі. Так нам патрэбна
Ну, логічна. Ну, глядзіце, нам патрэбна 3 упрыгожвання, так? Адно упрыгожванне ў жанчыны з упрыгожваннем, якая сядзіць там за гэтым самым, за шторкай, так? Нам патрэбна, вось перліну можна тут здабыць, і можа быць яшчэ апошняе нешта дзесьці, не ведаю, карацей, трэцяе. Калі не буду ім перашкаджаць, яны не будуць перашкаджаць мяне. Блин, ну яго ж кніга ёсць на... О, звон. Я не могу дацягнуцца да яго. Блин, да яго не дацягнуцца, добра. А с тобой можно порозмовляць, так? Чем я могу вам дапамагчы? А у тебя есть перліны, які я могу взять? На жаль, мне з тобою зараз няма, каб подзяліць з тобою. Наша, як яна? Блин, клэм. І все, і зноў вылетела з головы. Малюск наш прокляты. Ты козел альбо чалавек? Я не лічу, што я адпавядаю сваім сваёй расе. Козел, чалавек, чалавека козел. Мне без розніцы. Я танцор. Я вучань руху. І таксама я вядомы забойца. Гэта мае асноўныя характарыстыкі. У цябе геніталіі козла альбо чалавека? Моя колекцыя геніталій больш шырокая, чым ты можаш сабе толькі ўявіць. І паказвае асаблівасці значна больш рэдкія, чым чалавека альбо козла. Якога хера? Мне падаецца, гэта рытарычнае пытанне. Так. Ну, ты робіш мяне вельмі... Мне знаходзіцца тут вельмі непрыемна. Бывай. Пабеглі. Так, у мяне ёсць... я ведаю. Слухайте, тут же яшчэ дзесьці павінна быць... Вось гэтая дзюрка. Так. Я ўпэўнены, што гэтую дзюрку можна нешта зрабіць. Там зрабіць. Есть там кто-нибудь? Падаецца, не. Выглядае як месца адносна на мапе, але штосьці няправільна. Дакладна тут няма аніякага скарба. А што калі я статую пакіну, не? Так. А мапа? Але малюнак не падыходзіць пад асяроддзе. Гэта па тыпу іншае месца? Можа, ён проста павінна было капаць з іншага боку? Мячом тут тыкнем. Не? На The Safe Place отправляется 10 тысяч. Там был алтар, и что? Дык дзірка з іншага боку, і... Не, так глядзі, тут увогуле некалькі рэчаў. Ён быццам бы адлюстраваны. Па-першае, ўсё адлюстравана, а па-другое, шмат чаго не хапае на малюнку. І што мне з гэтым рабіць? Ну, я ведаю гэта, я заўважыў адразу. Па тыпу на фоне не хапае шмат чаго, і ўсё быццам бы у адлюстраванні. Давайте каго торкнем. Мы ўжо торкалі ў пачатку стрыма. Мы гульню прайшлі, натыркалі мячом усіх проста. Зараз я наадварот спрабую прайсці так, каб не натыркаць нікога. Скунс. Блин. А што, якія варыянты ў мяне ёсць? Мне патрэбна знайсці ахвяру падыходзячую. Я ўсё праверыў, дарэчы, у тых дамах. Мне падаецца, дамы я не праверыў. Гвалт не выхад? Не, ён выхад. О, пачакайце-ка, гэты чел вярнуўся. Давайте з ім паразмаўляем. Святым стаў. Яго ўжо знато, там шмат людзей слухае. Пойдзем. О, акенца можна ўзаемадзейнічаць. Як у вас тут справы?
Нікаму нельга, калі шоу ўжо пачалося. Трохі павагі да выступаючых. Зал усё роўна запоўнены, мадам. Валі адсюль. Я... Звалі. Але... Скідадал, карацей. Правальвай. Пачакайце-ка. Турнір талентаў. Мы можам атрымаць узнагароду, упрыгожванне. Патрабаванне. Талент, пацвярджэнне вашага ўзроста і не ссаць на джеркін. Джеркін, што такое джеркін? На камізельку. Добра, не стаць на камізельку. А ты хто такая? Вітаю, міледі? Вітаю. Цудоўнае упрыгожванне. Дзякуй вялікі. Гэта упрыгожванне чэмпіёна. І атрымала яго за перамогу ў папярэднім спаборніцтве ў папярэднім годзе. Я перадам яе пераможцу ў гэтым годзе пасля таго, як суддзі абяруць пераможцу. Так, дайце-ка, у мяне ёсць ідэя. Я захаваўся, так? Ты памятаеш, што гэта добрая ідэя? Уся гэтая рэч, ніякі больш забойстваў, была даволі дакладная. Ну, паразумей, я як бы вельмі не супраць. Але каб я была табой, я бы вельмі добра падумала бы. Захавай свой прагрэс перад тым, як ты меня зноў спытаеш. Опа. Не тое, што я чакаў. Кот чырвоны. Яны пабеглі. Што за гульня? Ну, ўсё, пофіг, нам, у прынцыпе, не патрэбна ісці далей ніякі турнір выконваць. У прынцыпе, няблага. Так, у нас ёсць першае ўпрыгожванне. Там нам сказаў, гэта расказвалі дэманы, расказвалі пра Голгофу і пра чэлаў. Па тыпу, у аднаго ёсць вось гэта, у гэтага няма, вось гэтага 5, там вось такое. Давайте з імі паразмаўляем проста. Ты хто такі? Пачакайце-ка. Што калі яны апісвалі партрэты, насамрэч, не Голгофу. Альбо пачакайце-ка, давайте да дэманаў зноў. Іншы раз лепш спачатку торкаць, чым гаварыць. Я думаю, тут можна... Ну, гульня праходзіцца вельмі хутка, калі... Ну, на дрэнную канцоўку. Калі вы просто рэжаце ўсіх. Вось і ўсё, вы вельмі хутка можете прайсці гульню. Ось, мы ўжо гэта паспрабавалі. Просто абсурдная херня ў самым пачатку. Так, я з дэманамі жадаю паразмаўляць, я зноў жадаю гэтую падказку пачытаць. Я хоць скріншоты панарабіў, але як бы халера з ім. Так, зноў жа падказку. Яны звычайна з'яўляюцца з распяццяў. У Яна ёсць адна. Бла-бла-бла, яшчэ адна і... Так, але, на жаль, у Карнеліса няма. Ну, цвікі, наверное, мне падаецца. Дык алтар, што вы алтар-то? Я з яго забраў гэтую самую, ну, ягняці. І што мне з гэтага? Ну, паклаў зноў. Гэта ж нічога не дае. У нас ёсць сувенір з Голгофы. Галава! Можа быць. Я прынёс ахвяру на алтар. Ну... Прыбег дьявол. Окей. Я не зразумеў, гэта добра ці дрэнна? Адмовілі.
Добре. Забираем голову. Не сподобалося, ні. Гэта неправильно. І голова... А, ні, голова додалася назад. З жанчиною порозмовляють. Ну, давай. А, у меня ж, до речі, ёсць гэтае самае упрыгожванне. Давайте вернемся на Голгофу. Я не ведаю, што вось тут рабіць, па тыпу, што капаць увогуле. Дзіця ў інвентары, яно мне патрэбна, каб аддаць святарам. Я зараз, увогуле, мой квест. Я збіраюся трапіць у базіліку святоў небескага... Кого там? Небескага Пітера і забіць небескага Пітера. Таму што жанчыне, за якую мы гуляем, ёй вельмі падабаецца забіваць. Але ёй не даюць забіваць, але дазволілі забіць вось гэтага чэла. Вось. Вось. І асноўны квест на забойства. На жаль, нам перашкаджаюць яшчэ людзі на падарозе. Іх можна таксама забіць, але тады мы Пітера не заб'ем. Вось. Таму мы даем ім хабар. Хабары гэта 3 упрыгожвання і маленькі хлопчык. З жанчынай у куточку. Якая жанчына у куточку? Я падумаў пра гэтую жанчыну, не? Яны звычайна з'яўляюцца вось тут. Ну, так гэта ж цвікі. Мне цвікі патрэбны. Ці не? Я не разумею. Пазл Д'Ябло не зразумело для мяне. Там дзе лутагоблін, буду жанчына, якая робіць... Сур'ёзна? Там же толькі падазроныя людзі, ўсё. Ну, я, ў прынцыпе, гэтыя раслінкі не заўважыў першы раз, але я рэдка націскаю. Не вельмі зручна на сярэднюю кнопку мышы націскаць увогуле. Дык не, гэта проста падазроныя персанажы, я з імі не магу нават паразмаўляць. Вось яна буду жанчына, я з ёй нельга паразмаўляць. Ягняці мякенька? Слухай, я не разумею цябе рана. Што б яны там не рабілі, не жадаю гэтаму дзейнічаць. Галаву ім аддаць. Не. Ну і ўсё, в прынцыпе. Мужик, які спіць. Аргана, калі ласка, напішы поўны сказ сваёй думкі, таму што я не разумею. Ягняці ж мякенька, мужик, які спіць. Мужик, які спіць, што я з ім магу зрабіць? Мне патрэбна кніга яму на замену. А, па тыпу ягняці, ўсё зразумеў. Вось. Не, я просто ведаю, мне просто ў галаву не прыходзіла яму падмяніць кнігу. О, ягняці падышло. Ну, ён не супраць. Добра. Што мне з кнігай рабіць? Оп. А давайте паспрабуем у бібліятэку аддаць кнігу і атрымаць назад нейкую гэтую самую. Нейкае ўпрыгожванне. У нас іх 2 тады будзе. Нам патрэбна 3, і мы гатовыя. Не, не тое. Пустите нас отсюда. Вот сюда. Чел. У меня есть книга. На. Я вяртаю эту книгу. А чаму мы гэта будем робім з выключным святлом? Мне падабаецца выконваць свае справы у цемры.
Гэта гэта звязана з падаткамі. Ну справядліва, на атрымай. І вось твой дэпазіт. О, ён цяжкі. Так, ён вялікі. Дзякуй. Карона. Добра, у мяне ёсць упрыгожванне. Мне патрэбна трэцяе упрыгожванне. Жанчын, не жадаеш мне перлінку сваю аддаць гэтую? Блин. Ёй быццам бы чагосьці не хапае. А чаго ёй не хапае? Галавы табе не хапае, на. Не спрацавала. Блин, а што мне тады... Я бы скарб, можа... А што за скарбам рабіць? Галаву кину туды. Не. Мне пытаецца, ці мапа неправільна, ці сусвет. А я магу сусветам нешта зрабіць? Мне патрэбна перагарнуць сусвет. Ёй не хапае перліны, бо яна дзяўчына з перлінавай завушніцай, а перліна ў дэманаў. Трэба зразумець, чаго хоча д'ябал. У мяне з'явілася яшчэ адна ідэя. Я паспрабую зараз знайсці у гэтай самай, у карціннай галерэі. Вось яна тут, па-моему, вось гэта. Так. Я паспрабую знайсці месца вось гэтае на вуліцы. Потому что, может быть, справа не у им, а справа вось оно. Мне падаецца, нам патрэбна быў малюнак, а не месца само. Оп. Ха-ха, сейф. Зам, адчыніся. Ён зачынены. А ключ ёсць, я ведаю дзе. Гэта ўвогуле нават не вуліца была. Трэба было не капаць, а трэба было... Так, гэта... Так, справа. Не, ўсё ж таки справа. Там жа ключ ляжыць. На стале у гэтых адвакатаў мне патрэбна ключик здабыць. І тады ў мяне гатова. А як мне акенца? Яно... Усё, зразумеў. Я там на вуліцы бачыў акенца. Можна было ўзаемадзейнічаць. Вось гэтае. Зазірнуць? Ну, бачце? Зараз мы акенца адчынім. Адсюль яно не адчыніцца. Гэта не дапаможа. Так, пачакайце-ка, мне патрэбна, каб яны адчынілі акенца і праз акенца правесці. І падкінуць ім з кузнеца. Гэта вельмі добрая ідэя. Я не магу не знайсці скарб. На жаль, я не магу табе з гэтым памагчы. Ён ужо спрабаваў яго выкапаць. Нам патрэбны скунус. Згодны, а я магу яго забраць неяк? Ну, па тыпу, забраць. Я просто ўжо ведаю, што мне патрэбна. Адчыніць акенца, забраць ключ, і тады можна адчыніць сейф, і ў сейфе будзе яшчэ адзін скарб. Так, давайте захаваемся. Паглядзім, што я магу зрабіць сваім мячом. Я гэтага рабіць не буду. Скунс. Блин. А чему мне... Что мне зрабіць з скунсом тогда? Пам-пам-пам. Хлопчик, ты не поможешь мне? Ладно. Якія яшчэ варыянты? Мы можем альбо з д'яблом разобрацца і зразумець, у чым ахвяра, як бы. Нам просто не хапае, вось мы можам здабыць апошнюю альбо у тым зале,
Альбо, ну, тут мы уже атрымалі. Дарэчы, давайте зойдзем ужо ўсё ж таки раз. Может, тут яшчэ штосьці карыснае будзе. А, нам не патрэбна удзельнічаць у спаборніцтве. Ладно. У пячоры? А што ў пячоры я пропусціў? З дэманамі хутчэй за ўсё тады атрымліваецца. Нешта, што будзе ім... Это, воняць і так. Так, для пачатку. Свежая голова. Оп. Оп. Что мы забрали? Жуки съели полову плоти з головы. І она зараз... Іу. Не ведаю навошта. Просто покладу по колі як ахвяру. Оп. Нельга я кранать. Где еще что-нибудь кранать можно? Так. Я принес ахвяру. Давайте поглядим, что я где был оценить. Мне падаецца не. Д'яблу не спадабалася. Ладно. Ладно, давайте гэтую голову забяром і пакладзем там тым чалам. Я не ведаю, навошта я гэта зрабіў. Голову объели жуки. Цудоўна. Так, на той бок вось у гэта. Вы трымайце. У сэнсе нельга даставаць. Сапраўды я не могу тут нешта мярзотнае выцягнуць. Блин. Можна гэтага чэла паспытаць? Голову кинуть жукам, каб яшчэ даелі? А ў чым сэнс? Я-то жадаю, каб нешта мярзотнае было, каб яны гэта... Я жадаю мярзотнасць нейкую па тыпу закінуць ім, каб яны па тыпу ваняць пачало, яны адчынілі акенца. Скунс ідэальны варыянт. Просто скунса я не ведаю, чым забраць яго. Яны з'елі реально ўсё. Добра, чэрап чысты. Давайте чэрап аддадзім. Хоча ўсё не тое, але чому мне? Загадку дьявола я не разумею. Ну, шчыра, абсолютно. О, яму спадабалася. Ладно. Блин, а мне хотелось праз скунса гэта ўсё зрабіць. Ну ладно. Трапілі. Усё. Оп, перлінкі. Дзякую, Вішну. Дзякую за вашу дапамогу, дзіўная леді. Казка, можаш узяць перліну. Толькі одну. Дякую, Рікі. Аддаем яе.
Ну, гэта рашэнне, але мне хацелася пра скунса там тую вырашыць. Загадка пэўна пра святых, якіх мы не ведаем. Ну, можа быць. Занадта складана. Мне падабалася першае праходжанне, просто ўзяць ды прарубаць усіх. Так, жанчына. Жанчына з пярлінай. Якая зараз без пярліна? Трымай. Абмяняемся? Пярлінка? Дай-ка паспрабуем. О май гад. Гэта фэбюлас. Гэта пярлінавая завушніца. Чаму я аб гэтым не падумала? Яна выглядае так відавочным зараз. Я жа дзяўчына з завушніцай пярлінавай. Дзякуй, дзіўная леді, без праблем. Калі ты не супраць зараз, мне трэба гэта самае. Опа, што? Што? Блин. Это было дзіўна. Гэты мужчына там быў увесь гэты час? Ён яе ўвёз карацей. Так, у нас ёсць 3 упрыгожвання. А не, пачакайце, гэта проста аметыст. А ён падыдзе? І хлопчык у нас ёсць. Сконча патрэбна смачненькае прынесці. Добра. Ну, у прынцыпе, гэта ўсё роўно праходжанне. Калі аметыст гэты залічыцца, то ну, яго не патрэбна нешта яшчэ ў прыгожанні і карабіць для яго. Давайте, трымайце. Блин. Это недастаткова аметыст яшчэ. Давайте, добра. Это не конец. Аметыстам не падыдзе. Трэба апрацаваць, ён не лечыцца упрыгожваннем. Ён сам па сабе проста драгатанны камень. Добра. Чал, катай мяне назад. Скунсу солодка. Можа тыя ж самыя ягоды? Это адзіная солодка. А, не, пачакайце-ка. Там ёсць жа месца, якое я ледзь наведаваў. Давайте-ка я ў яго яшчэ раз пойдзем. І солодка смачная. Ну я вось тут менш за ўсё хадзіў. Не размаўляе ты у нас? Так, і у яго доўгая прамова. З тобой ўсё ў парадку? Вельмі доўгая прамова. Ніколі не позна пачаць штосьці новае. Чаму ты не стаў мясніком? Альбо цесляром? У мяне няма аніякіх дадатковых здольнасцяў. Усё што-небудзь, што я мог перанесці. Угу. Так, няўжо, можа музыка ж грае вельмі важную ролю ў супольстве. Вядома. Бла-бла-бла, ён вельмі доўга кажа. Вельмі доўга. Наши просто такие, окей. Блин. Жукоў? А якому жукоў я несу? Мне няма куды жука-то пакласці. Давайте на выход. Я не упомню, на чому я гэта раблю яшчэ раз. Прывітанне, як пентамент папрыкажу пры рэнесансе. Ну, гэта далёка не пентамент. Гэта хутчэй... Thank goodness you're here, толькі квестик. Та ж самая рыба, як і ў папярэдні раз. Блин, можа яго было трэба... Не ведаю, біць якую рыбку гэтую скрасці. Дык я такая... А, мячом тыкнуць у рыбсу.
Ти просто кажеш, тикай у рибсу. Ну я тикнув у рибсу. Давай, я ще заход на номер 3. Викатимся. Тобто, хлопчика, тобі було куди покласти, а жукову нема куди. Ну ось вона відмовилась у попередній раз, коли я це спробував. Бог любит троицу, я она сказала перед тем, як скокнув знову в воду. Мне треба спинитися, проглянути эту рыбу. Так, меч. И зараз я могу ее забрать, так? Могу. Рыбса. А она не подыйдзе гэты самы рыбса з конусу? Давайте ему рыбсу отдадим. Конус, у меня есть рыбс для тебя. Например, скунсы не едут рыбу. Блин. Взаимодейничайте з бочки, каб атрымаць жукоў. Блин, мне падавалася, я вось гэта зрабіў. Гэта першае, па-моему, што я зрабіў, калі падышоў туды. Так, забираем. Осторожно. Гэтыя жукі з'едуць гэтае самае плоть сваёй рукі, калі даць ім шанец. Ну добра, працягвай. У нас з рукой усё ў парадку? О, ну добра, жукі. Цудоўна. Пайшлі. Што за панцірская дыскатэка была? Якая з? Конус. У меня есть для тебя штука. На. И зараз мы сябры. Идем со мной. Эй. Угу. А мы... Сябры, это добро, а... Ты пойдешь со мною? А что... Почекайте-ка, и что мне робить далей? Мы по сябры, и что далей? Он же за мной не пойдет? Он за мной не пойдет. Не треба было его тыкать. Угу. Добро, повторяем дубль 2. Просто идем с ним. Проведу его у хату. Бяжем з кунсом, ми зараз будемо. Чекай, тільки чекай. Ты есть? Двое твои жуки. Скунс, тримай. Пошли за мною, я тебе покажу кое-чего. Идешь за мной? Я иди. Я пошел. Скунс? Где-то там. Во, иди, все добро. Скунс усе ще йде, чудовно. Гей, усе. У мене є для вас подарунок. Як вам ваша реакція? Оп, оценили окенца.
Бывай, скунс, дякую вялікі за працу. Мы зараз вуліцай просто зазірнем і заберем ключик. Оп. Ёньк. Во! Гэта што была за анімацыя зараз? Выглядала быццам бы так, што яе рукі валасы хавалі... яе валасы пераўтварыліся ў гэты самы вузел, падобны на руку, каб схапіць гэты ключ. Цішэй. Калі мы не будзем прыцягваць да гэтага ўвагі, ніхто не заўважыць. О, яны заўважаць. Выглядала так, быццам бы зялёныя... як гэта? Green trunk. По типу слон з зялёным хобатам зайшоў і уцягнуў ключ. Слухай, гэта складаная анімацыя. Уся рука гэта адзін з спрайт з 4 гэтымі самымі bones, касцямі. Ёй патрэбна з'явіцца па-за целам на адным баку і наперадзе цела з іншага. Я ўвогуле чэл, які макрамедзе флэшам карыстаецца. Гэтая прыгожая анімацыя касцей ўсё яшчэ занадта складаная для мяне. Ласка, блін, адзярбіся ад мяне. Але гэта было вельмі дрэнна. Гэта было так дрэнна. Ну, калі шчыра кажучы, я спрабаваў зрабіць анімацыю лепей, але гэта было складана. І я стаміўся. Так што я вырашыў, каб... я вырашыў вярнуць мою старую камічна дрэнную першую спробу і выкарыстаць яе як гэта самае выбачэнне як гэта па тыпу спасылку на макрамедіа флэш. Ты вырашыў, што жарт пра 16-гадовую кавалак анімацыі, кавалак софта для анімацыі будзе лепей, чым сапраўдная нармальная анімацыя? Так, я так і вырашыў. Гэта проста немагчыма. Гэта таму ты не можаш знайсці сабе выдаўца. Калі шчыра, я думаю, вы ўсе... Так, find that that's because... Калі шчыра, я думаю, што вы ўсе зразумееце, што гэта таму, што я ренегат і адзінокі воўк. Але ты ўсё ж такі рабіў, тэлефанаваў шматлікім выдаўцам. Цішэй. Слова нішавыя з'яўлялася занадта часта. Не кажыце ім гэтага. І слова не. Камера, пераключэнне, вяртанне да апошняга геймплея, транзіцыя, час транзіцыі 0,5. Оп. Гэта хлопцы дакладна праблемы. Так, у нас ёсць ключик, мы можем зараз яго піхнуць у гэты сейф, паспрабаваць адчыніць яго. Оп. І там у нас амаль скончанае упрыгожванне, у якога не хапае літаральна аметыстика. Ідэальна падышло. Усё. Ці не ператворыць ён у віно? А давай рыбку гэта дадзім. Рыбс тут не дапаможа, вось што яна кажа. Я не вельмі упэўнены, навошта рыбс тады. Ну, у нас павінна быць усё зараз. Пэўна, рыбс быў для конкурсу. Магчыма, але я вельмі скараціў конкурс. Мячом. Так, захаваемся. Вы. На. Трымайце. Так, гэта забірае сабе брошку. Гэтаму пойдзе карона. Так. Упрыгожванне яшчэ. Цудоўна. І засталася апошняе, маленькі хлопчык табе. Ты перазайшла наша чаканне на фронте Хабару.
Так, я не чакаў, што ты сапраўды скрадзеш дзіцёнка. Цудоўная праца. Ну, зараз можаш ісці. Паспробуй нічога не зламаць. Шчасця табе. О, так. А тут літаральна няма нічога рабіць. Так, цудоўна. Ідзем. Захаванне яшчэ адно, да, папярэдні раз у нас усё скончылася. І раз, і два, і раз, і два, 3, 4, поехали. І дроп the beat. Вітаю, хто гэта? Не маю ніякага ўяўлення. У папярэдні раз ён такі, гэта вядомая забойца. Але яна выглядае дастаткова невіннай. Так, не магу ўявіць сабе, што яна створыць ніякіх праблем. Ці павінны мы пакінуць наш пост, каб паесці марозіва? Так, мы павінны. Яны нічога не падазраюць. Паглядзіце. Злева по типу пальцу усе тыркаюць. Ось так, подсказка по типу куди рухатися. Ну як справи членососи? Поглядеть на Питера. Это ён. Совершенно Питер. По гранатяку. Оп. Отвару ему доехать. Мой лорд, небескі Пітер кажа, аучі. Размаўляць? Падрыхтуйся для смерці. Ён нешта гаворыць. Небескі Пітер прамовіў наступныя свяшчэнныя словы. Калі ласка, не забівайце мяне. Я зраблю цябе багатай. Юпикай-ей, мазерфакер. Ты подонок. Ну, не ведаю, яна. Так. Осторожно, осторожно. Узакат. Ты забираешься покликать ахвяру тіне? Ахвяру, ахову? Чаму я той, хто абавязкова павінен клікаць ахову? І то так же само здольны клікаць ахову, так же само, як і я. Я не магу клікаць ахову. Мае вусны гэта трэснулі, і маё горла стамілася ад размовы з Пітерам увесь дзень. Ты думаеш, моё горло не стамілася? Моё горло так же стомленае, як і твоё. Вядома, што твоё горло не такое, дакладна не такое, нават і блізка не такое стомленае, як маё. Як ты як яно нават і блізка можа быць такім жа стомленым, як у мяне? Маё горло можа быць як мінімум так жа блізка стомлена, як і твоё у гэты момант. Разумееш, Цмок, ёй падабаецца забіваць. Але свяшчэнная вайна скончылася, і ёй адзінае, што ёй дазволілі, гэта пайсці забіць нябескага Пітера. І вось яна адправілася за нябескім Пітерам і забіла за нябескага Пітера, таму што ёй падабаецца забіваць. Гэта што, толькі што была адрэзаная галава нябескага Пітера? Выглядала вельмі падобна. Immortal John. Выглядае так, што твоё падарожжа было вельмі прадуктыўным. О, сапраўды. У мяне нават быў час падабраць сувенір. Дзякуй. Выглядае так, быццам бы ты сам быў вельмі заняты. Што здарылася зусім усе людзі раўныя? Ага, так. Ставіцца да ўсіх аднолькава і працаваць разам, каб будаваць найлепшую будучыню, было цудоўна пэўны час. Мы спынілі ўсе вогнішчы і восстанавілі гарадскую сцяну.
Мы вылікавалі ўсіх людзей, якія атрымалі траўмы на вайне. Нам атрымалася перабудаваць увесь горад на працягу некалькіх дзён. Это было цудоўна. Але людзі не змаглі зразумець ідэю, не змаглі выкінуць з сваёй галавы ідэю усемагутнага лідара. Яны не маглі паверыць у тое, што ў такія вялікія рэчы. Такія магутныя рэчы могуць быць дасягнуты толькі паказаўшы сумленне да адзін аднаго. Так што яны усхвалялі мяне за ўсё дабрыню яны зрабілі. Усе слаўся бессмертны Джон. Яны цалавалі мае рукі і кланяліся мне ў ногі. Яны далі мне падарункі і напісалі песні аб маёй велічнасці. Яны пакляліся зрабіць усё, што я ім загадаю. І гэта не заняло шмат часу, каб гэтая магутнасць трапіла мне ў галаву. Я пачаў запытваць у іх свае асабістыя патрэбы ад іх. Спачатку маленькія рэчы. Гэта самае. Зрабіць мне ванну з Элмонд Мілк. Элмонд, гэта ў нас як ён? Міндальнага малака. Як гэта? Фэнс. Гэта вось веерамі. Махаць на мяне веерамі і карміць мяне гэтыя самыя словы, простыя словы. Грейп — гэта з того, з чаго робіцца віно. Як ён, вінаград, вось. Вінаград без костак. Але чым больш яны ставіліся да мяне як да караля, тым больш я верыў у тое, што я ім з'яўляюся, і тым больш я верыў, што я кароль. І чым больш я верыў у гэта, тым больш я стануся тыранам. Ты ўжо скончыў? У любым выпадку. Калі распавядаць коротка, я зараз дрэнны хлопец. Мне насамрэч даволі пофіг. Я магу ўжо ісці. Насамрэч у мяне ёсць яшчэ адна праца для цябе, калі ты зацікаўлена. Гэта ўключае ў сябе забойства людзей? О, так, гэта ўключае. Тады лічы мяне, тады я згодна. У чым справа? Апошні тыдзень людзі арганізавалі вялікае свята, каб адзначыць мой дзень народзінаў. Я вырашыў, што яны зрабілі гэта недастаткова добра. The jelly did not possess the desired amount of wobble. І гэта яны, карацей, недастаткова круто крутілі жыватамі, не ведаю, я так перакладу. У мяне не атрымалася прычапіць хвост да асла. І у фокусніка не атрымалось зрабіць так, каб сум знік. Драматычная пауза. Накажы іх. А я магу яго забіць? Дом, мілы дом. Так. А я магу пайсці яго забіць? Дайце-ка я захаваюся. А чаму я не магу... я нават не магу... Добра. Плюп. Плюп. Я не магу не рабіць нічога, акрамя як забойстваў. Зараз. Эй, поэт. Я за ім не пойду. Мы ўжо ведаем. Вы? Я бы лепей трымаўся да гэтага падалей. Так. Оп. І ўсё скончылася даволі добра. Яна вярнулася да таго, чым любіць займацца больш за ўсё. Калі што, я, забіваючы кожнага чалавека, я праматваю тытры. Гэта было прыкладна так жа, як і ў дрэннай канцоўцы. Гэта па тыпу добрае. І гэта канец. Ты тыпу перамагла. Плюп.
Ванна з міндальнага малака, пальмавыя вееры, вінаград без котак. Ну, у мяне сёння складаненька было з простымі словамі. Віншую, мы прайшлі гульню за адзін стрым. Гульня крутая, смешная, нарагатаўся. Мне асабіста спадабалася вось гэты варыянт, калі мы там жанчына з дзіцёнкам была. І мы такія, я дастаю меч і такі спрабую жанчыну забіць, і яна і галоўная героіня такая: я не жадаю рабіць гэтага дзіця сірату, потому что я ненавижу сирот. Я не збіраюся яе забіваць. Сирот ненавижу. Это было вельмі добра. Так, добранька. На гэтым я буду з вами развітвацца, мы трохі нават затрымаліся, але паспелі прайсці. Я думаў, што мы можа нават паспеем яшчэ раней па тыпу скончыць. Але How Long to Beat я ніколі не укладваюся ў час, які на How Long to Beat знаходзіцца. Перадаваць я вас буду далей. Хто у нас чым займаецца зараз? Дед Максим у Евротрак Simulator і Лилзорка у Infinity Nike. Давайте я на Лилзорку шатаунт кину. Шатаунт. Лилзорка, нижнее подкресление, спадаюся, правильно закинул, так, подается так. И мы пойдем до деда Максима. Ось. А вам жадаю доброго дня, добрых вам выходных. Я побачуся з вами ў панядзелак, будем далей праходзіць. Уже The Alters выходзіць 10, літаральна можа сёння, можа заўтра, але у The Alters мы будем гуляць толькі тады, калі ўжо скончым з Clair Obscur, экспедыцыя 33. Паглядзім, колькі яшчэ яна будзе цягнуцца. Вось, мы скончылі першыя акты і прайшлі частку другога, але я вельмі падрабязна праходжу, і гэта можа быць не вельмі хутка. Паглядзім. Я думаю, наступны тыдзень мы дакладна ў яе толькі будзем гуляць. Ось, а у аўторак у нас Devil May Cry, а ў пятніцу, як звычайна, тое, што нагаласуеце вы. Перадаю вас да деда Максима і жадаю вам добрых выходных яшчэ раз. Паляцелі.